Добрый дзень, вітаю ўсіх. Сёння субота, сёння мы займаемся тым, што будзем смажыць котлеткі, і вы, хутчэй за ўсё, тыя, хто глядзіць гэта ў запісу, вельмі здзівіцеся зараз, якая нахрен субота, як я сюды трапіў увогуле. Вітаю ўсіх. Зараз у мяне будзем гэтым займацца. План такі. Гэты стрым ужо даволі доўга адкладваўся, мы планавалі яго паўгады назад, можа быць нават больш. Нічога такога надзвычайнага не будзе, мы просто пасмажым котлеткі, пасядзім, патрындзім, як у нас усё пойдзе, паглядзім. Рыхтавались доўга, але гэта толькі для таго, каб рэальна проста пасмажыць котлеткі. Калі вы тут думаеце, нешта надзвычайна будзе адбывацца, нічога надзвычайнага адбывацца не будзе. Галасаваць, як звычайна, можна у нас справа зверху. Дарэчы, я зараз магу прыкалдасныя рэчы рабіць. Вось тут злева зверху у нас знаходзіцца спіс галасавання. І вы можаце прагаласаваць за гульні, якія вам падабаюцца. Топ-1 мы гуляем заўсёды у топ-1 гульню у канцы галасавання ў чацвер. І так кожны тыдзень. Круты рэжым можна рабіць з камерамі, мне падабаецца. Добра, вітаю ўсіх. Так, будзем пакраху пачынаць. У мяне ні халеры, як вы бачыце, не стаіць тут, таму будзем пакраху ўсё выкладваць. Котлетачкі ў нас будуць з фарша індыка, наколькі я памятаю. Індзюшачы фарш, не? Курыны тады, мне жонка падказвае. Яна у нас будзе за рэжысёра. Так, дакладна, курыны. Добра. У нас пакраху, я яшчэ людзі падзбіраюцца. Вітаю ўсіх. Чаму гатуе не Люцык? Люцык зараз, дзе ён, дарэчы? Ён ляжыць літаральна ў метры ад мяне, а калі вы там не пабачыце, але вось у тым напрамку ён ляжыць і зараз адпачывае на падлозе. Так, што я жадаў зрабіць? Так, зразумела, я не прызвычайны гатаваць, а яшчэ больш не прызвычайны гатаваць пад стрым. Таму можа атрымацца, як атрымаецца. І ўжо першая штука, а дзе пластыкавая гэтая самая? Зараз, магчыма, прыйдзецца мыць яе, так? Не, так, стаяць. А дзе глыбокая? У нас была дзесьці глыбокая. Зараз я знайду пластыковую нашу. Не, я туплю. Як вы бачыце, майстар на кухні працуе. Ведае, дзе што ляжыць. Насамрэч не ведаю, ні халеры. Стрымерні код. Я не ведаю, як вы даведаліся пра гэта. Усё падман, усё ілюзія. Так, дзе, што я? Планы нам спатрэбіцца. Сюды мы будзем складваць усё, што у нас пойдзе сумесь нашу на котлеткі. Мне патрэбна замачыць трошкі булку у малацэ. Булачка у нас будзе з малаком. Для того, каб зрабіць булачку з малаком, нам патрэбна сама булачка і малако. Вы здзівіцеся, майстар працуе на кухні. Шеф-повар. Вось такая у нас будзе булачка. Гэта самае, па тыпу я павінен хаваць усялякія назвы ўсяго, што ў мяне тут ёсць, але нічога я ад вас хаваць не буду. В прынцыпе, у смеццю можа адпраўляцца. Люцык, што такое? Табе гэта патрэбна? Сур'ёзна, кот ад мяне чакае, быццам бы нешта я павінен. Я пакладу сюды, Люцык. Давай, будзеш сам ацэньваць, што гэта такое. Бачыце? Забайціў кота на контент. Ну што, я не ведаю, чаму яму гэты пакет так патрэбны. Ладно. Вітаю, Вячеславіч. Вітаю ўсіх. Вітаю, Рэгана. Дзе магільчык? Я не ведаю, дзякую вялікі, мене ўжо патэльня пачынае, гэта самую пліту пачынаю ўжо ўключаць. Магільчык не ведаю, але не толькі ж ён прасоўвалі цэлы па тыпу флешмоб, так што, в прынцыпе, хапае. Ён дапамагаць будзе. На жаль, самае складанае было, насамрэч, зрабіць дзве камеры, і самае складанае гэта камера, якая, яна зараз маленькая. Я магу пахвастацца, канешне, двумя камерамі зараз переключэннем сцэнаў, але гэта можна зрабіць і потым. Карацей, якая справа? Самая складаная была вось гэтая камера. Каб вы разумелі, вось гэтая камера, яна тут, яна прыклеена скотчам, просто прымотаная. Абсалютна там уся выцяжка абклееная скотчам, каб толькі трымалася яна там. Набываліся розныя прылады. Я зараз туплю. Пакуль пакінуў вось тут. Не, спатрэбіцца.
падрабіцца яшчэ. Вось, і рознымі прыладамі спрабавалі з Аліэкспрэса розную хрень заказвалі, тыпу, ёсць прылепачкі розныя для блогераў, ёсць розныя. Але як аказалася, прасцей за ўсё проста вялікую колькасць скотча выкарыстаць, гэта самае практычнае. Ось, не нават. Гэта самае. Вось такая штука, напрыклад, ёсць. Абсолютно бескарысна, можете не набываць, каб вы ведалі. У меня антырэклама будзе, карацей. Вось гэтая хрень, па ідэі, павінна дапамагаць утрымліваць камеру на сцяне, напрыклад. Вось. Насамрэч, ні халеры яна не утрымлівае, яна абсолютно бескарысна. Вось вам антырэклама. Так, Людчыку ўжо не цікавы гэты пакет, можна выкідваць нарэшце. Так, нам патрэбна. Я малако яшчэ, я ж без малака. Спадзяюся, па гуку ўсё нармальна, таму што гук менш за ўсё правяраўся. Петлічка прыехала у сярэдзіне папярэдняга тыдня. Вось, я зусім не ўпэўнены наконт якасці і гукаў, што вы чуеце, які баланс гука, я не магу вам нічога гарантаваць. Рабілася, як атрымлівалася, спадзяюся, што голас гучыць трошкі інакш. Ну так, гэта яшчэ самы лепшы гук, голаса, які можна было атрымаць, таму што, ну, зараз петлічка ў хаду. Я не ведаю, там бачна вам петлічка, не? Вось яна тут. І з петлічкай толькі, ну, я яшчэ стрымаю затрымка, я гляджу, і мне складана трошкі, я па свой жэст чакаю пабачыць, проста як у адлюстраванні у мяне камера, ну, прагляд стрыма ёсць і чат. Ось, я чакаю, што яно адразу адбудзецца, а потым я такі раблю дзеянне і такі, ні халеры не адбылося, я чакаю, і вось яно з'явілася толькі зараз. Для вас ўсё своечасова. Так, булачку нашу заліваем. На молоко утягнем ўсё. Дарэчы, вам же не бачна ні халеры. Ось, топім нашу булочку. Будзе дапамагаць нам скрэпляць наши моцныя котлеткі. Ось. І наконт голаса, так, яно атрымліваецца розныя мікрафоны, па-рознаму будзе гучаць. Гэтая петлічка захоплівае літаральна ўсё, што ёсць у пакоі. То бок вы можете раптоўна сабак на вуліцы пачуць. Ось, і, у прынцыпе, у гэтага ёсць свае плюсы, ёсць свае мінусы, ну, гэта... З плюсу то, што я магу круціць галавой і не абавязан кудысьці ў пэўную кропку казаць, я не павінен штосьці прыдумваць з гэтым, то бок я проста кажу, паварочваюся, і мы атрымліваем ужо. Малако не чуеш, цудоўна. Ведаеш, што ты пачуеш? Ты пачуеш выцяжку. Вось гэта ты пачуеш. З мікрафонам зараз. Запрацавала? Запрацавала, так. Мне падаецца, можна яшчэ малака дадаць. Так, можна яшчэ малака. Ось. Яна як бы чуе на ўсё, што ў пакоі, проста я перабіваю яшчэ. То бок, пакуль я кажу, вы будзеце чуць, ну, вы ледзь будзеце чуць тое, што на фоне. А так, калі на фоне хтосьці хоць шэптам будзе размаўляць, вы будзеце чуць гэта. Блин, нешта. Зараз шмат малака. Ну ладно. Так, цудоўна. Ось, у нас жа, глядзіце, сёння паспрабую увогуле смярцельны нумар для сябе. Я ж увогуле па тыпу не шэф-повар, не халеру. У мяне адзінае блюдо, два блюда, якія я умею рабіць. Гэта, ведаеце, як у мужчын звычайна бывае, па тыпу чалавек умее максімум там пельмені зварыць, яечніцу зрабіць, і потым нейкая раптоўная херня па тыпу не ведаю, супер торт графскія разваліны. Вось такое вось. Вось у мяне гэта замест графскіх развалін у мяне лазанья, карацей. Я літаральна умею рабіць 3 рэчы. Гэта пельмені сабе, ну, бутерброды яшчэ магу зрабіць. Бутерброды, пельмені, яечніцу і, блин, лазанья у мяне. Пры гэтым з поўнасцю усім гатаваннем соуса, поўнасцю самому замешванні, то бок падрыхтаванай, гатаваць яго баланезы. Ось. Вось гэта і ўсё. Смешна, карацей, атрымліваецца. Ось. Тортик-захер. Ну, ось. Зараз будзе котлеткі, так, таму, глядзіце, якая справа. Я хоць і котлеткі навучыўся літаральна для гэтага стрыма смажыць, ну, зразумела, я магу іх зрабіць калі пад кіраўніцтвам, а вось так, каб сам, альбо дапамагаць, там не праблема, калі мне кажуць, што рабіць, гэта я магу. Гэта я магу. Так, дзе ў нас цыбуля? Цыбуля вось яна. Возьму, вось такую падаецца. Цудоўная.
Вось і я не спрабаваў, гэта будзе павольна, мы нікуды не спяшаемся. Вось і я думаю яшчэ гарнір зрабіць. На жаль, пюрэшку я не зраблю. Вы бачыце, пюрэшку занадта складана будзе яшчэ на стрыме, пакуль я размаўляю, пакуль я гляджу чат, гэта будзе, давайте ведаеце што, я его тут літаральна пачышчу. Вось гэта будзе паскладаней. І таму я вырашыў, што гэта будзе макароны проста, але нават гэта выпрабаванне для мяне, так што глядзіце, смярцельны нумар будзе паралельная яшчэ гатоўка, я яшчэ паспрабую зрабіць макароны, я гэтага ніколі не спрабаваў. Ось. То адно за адным, калі ласка, нешта адное, а вось паралельна, гэта не халера сабе. Ось. Так што, калі у вас ёсць каментары аб тым, як гатаваць, я зараз не... Ось мне гэтую самую сказалі вытяжку вырабіць. Гэта самае, калі вы думаеце, што я нешта раблю не так, вы правільна думаеце. Не ведаю, калі вы разлічвалі тут шэф-повара пабачыць у дзеянні, то не. Яго шэф-повара не будзе. Якое улюбёнае блюдо ў жонкі? Яна шмат чаго гатуе і вельмі розныя рэчы. То бок, ну, такія, ведаеце, блин, я нават назвы іх усіх не ведаю, я назвы не ведаю, нават шмат чаго. Самае улюбёнае, пад настрой я скажу. Я, ведаеце, зноў жа, блин, складана быць, як гэта, выглядаю трошкі па-муданскі, калі кажа, што ты гурман, калі сам ні халера не гатуеш. Ну, можа гэта не мудацтва, але мне адчуванне такое, што я мудак у гэты момант. Вось. Таму, ну, я не толькі аборліваю, ну, абіраю там канкрэтна нейкую пэўную ежу, у мяне нейкія ёсць патрэбы, вось, але па ўнузроўню якасці я неяк, ну, па тыпу, не ведаю, карацей, мне падабаецца смачная, неправільна, я ўсё неправільна з таго моманту пачаў тлумачыць, мне падабаецца смачная ежа, вось. Як гэта называецца? Як такі чалавек называецца? Мне падабаецца смачная ежа, але пры гэтым я не разборлівы. Вось, то бок, ну, калі смачна зроблена што заўгодна, яно ўсё смачна мне. Ось, я атрымліваю асалоду ад гэтага. Там нейкая дзіўная даволі дзюрачка была ў лука, у цыбулі. Так, ну вось Рэгана мяне разумее. Тыпу, ну, смачна гатаваць я, можа быць, і ўмею, але я невялікі фанат гатаваць, а вот смачна паесці, гэта святое. Вось, таму казаць, што па тыпу у мяне ёсць ось прям улюбёнае блюда, я там тонка неяк у густах разбіраюся. Не, я такі, о, смачненько. Ведаеце, якое у мяне один раз была такая фігня? Я ўжо расказваў, па-моему, гэту гісторыю калісьці. У мяне калісьці была гэтая... Быў момант, карацей, нечаканы, вам адкрыццё, можа быць, будзе дзіўная камбінацыя. Да што ў мяне там усё гэта абклеена нейкая. Зараз я думку згубіў трошкі, тут спрабую на цыбулі сканцэнтравацца, не адрэзаць сабе пальцы ў бліжэйшыя 3 хвіліны. Вось, ножа я толькі патачыў. Вельмі не хацелася б. Вось, і карацей, адзін раз было, заварылі рыс, і рыс быў, ведаеце, альдэнте такі, то бок ён амаль гатовы, ён амаль правараны, але крышачку вось ёсць такога, ён як бы хрусткі такі трошкі ёсць. Гэта не адчуваецца ў смаке ніяк, тое, што ён прыгатаваны, не прыгатаваны. Гэта літаральна ён трошкі хрусткі. Так, зараз... Лук я буду рэзаць ўжо як трапіць, карацей, хрэн з ім я... Вось, і карацей, ён трохі такі хрусткі рыс атрымаўся, вось, і ён нейкі быў даволі крупны. І тут я сяджу і ем яго, я такі, блін, я жадаю дадаць у гэта банан. А ў мяне ў халадосе, ну, проста, карацей, на кухні ёсць банан. Я жадаю гэты рыс з бананам паспрабаваць. І я не ведаю, што атрымаецца, будзе смачна, не будзе смачна. Атрымаўся ачмурэнна. Гэта можа самы смачны рыс, які я спрабаваў калісьці. Вось. Пры гэтым я не магу вам сказаць, як гэта атрымалася. Ну, гэта проста выпадкова. Ты такі еш штосьці, і ты такі... Зараз я гэта, не ведаю, бахну маянеза, і будзе зашыбісь. Вось. Нягледзячы на тое, што гэта кава. Вось. І вам вельмі смачненька атрымліваецца. Вы задаволены уходзіце такі, што вы ачмурэнны шэф-повар і састыкавалі несастыкуемае.
Я зараз спрабую, каб вы разумелі, я зараз спрабую цыбулю нарэзаць максімальна тонка, таму што звычайна усе разы, калі я спрабаваў, у мяне цыбуля, кавалкі яе просто лускі тырчалі з котлетак. У мяне один раз, по-моему, толькі атрымалася дастаткова мелка нарэзаць, каб яна не тырчала. Дайце музычку сам сабе цішэй зраблю, а то я перакрыківаць яе спрабую. Яна неяк разышлася ў мяне ў вушах. Вось, я, карацей, спрабаваў гэтае, я спрабаваў мелка рэзаць, але неяк у мяне ўсё роўна херня атрымліваецца, так што паспрабую меленька-меленька нарэзаць, можа, ў гэты раз атрымаецца. У клубніку смачна дадаць арахісу і бальзамікі. Цікава. Вось гэта з моманту гэтых нечаканых рэцэптаў, ведаеце, які ты ніколі не здагадаешся, не паспрабуеш гэта. Спрабуем максімальна меленька гэта парэзаць, бо зноў будуць тырчаць. Я, ў прынцыпе, не супраць, шчыра смачна атрымліваецца. Выглядае не вельмі эстэтычна, але смачна вельмі атрымліваецца, калі яны літаральна тырчаць. Можа, тым, каму не падабаецца цыбуля, яны такія, нахрен, фігню поўную робіш, але выбачце, атрымаецца, як атрымаецца. Усё роўно будзе смачна, правильно? Што, я ж не магу гэта сапсаваць. Рэч па дыяганалі будзе не банальна. Вось пакуль я адгарнуўся ў чатку, у мяне ўжо ўвогуле, ў прынцыпе, развалілася ўсё. У прынцыпе, вось з гэтага моманту і пачынаецца, што ў мяне пачынаюцца здаравенныя кавалкі застаюцца, калі яно ў мяне ўсё развалілася. Жонка падказала шмурэнны рэцэпт. Не рэцэпт, а давайце, я бы на гэтай цыбулі паказаў бы, але ўжо позна, я ўжо зламаў для гэтага. Карацей, ёсць спосаб, як наразаць цыбулю. Тэхніку я прыкладна зразумеў. Думаў нават паспрабаваць на стрыме вам паказаць. Разам паэксперыментуем. Ось, але нешта, мне падаецца, ні халеры я зараз не буду ўжо эксперыментаваць з гэтым, таму што ўжо, па-першае, позна, а па-другое, вось глядзіце, карацей, у мяне здаравенныя кавалкі дзесьці ёсць яшчэ. Будзем ужо гэта выпраўляць, правильно? Ну што, майстры, шэф-павара, ўсё, мы пераходзім, карацей, будзем у гульню ўжо стрыміць, мы не будзем, так? Насамрэч, нават нягледзячы на тое, што я бы, можа быць, гэты стрым даў так шмат у працэсе сваёй падрыхтоўкі таго, што я ніколі не рабіў, налады гука на кухні, напрыклад, налады камер, вось гэта ўсё, вось такія рэчы, якімі я не займаўся, і як бы у мяне зацікаўленасці нават займацца гэтым не было. Вось, а ў выніку гэты стрым дае нейкія такія вельмі нечаканыя, давайце ведаеце, што я проста зраблю вось так. Вельмі нечаканыя рэзультаты там, дзе ты іх не чакаеш. Вось такая цікавая штука са стрымом. Вось ты у нас пойдзеш таксама ў агульную кучу. Я буду цябе ўсяго рэзаць. Укацілася. Ніхто гэтага не заўважыць. Так. І кавун з фетай ды мятай і базілікам. Вось. Салатку па тыпу кавун, фета, мята, базілік. Вось такое. Вітаю, Пурбай. Вітаночкі. Я ще, напевно, монітор недзе наверсе паставіў. Як ты нас чытаеш? Монітора няма, ёсць планшет. Каб вы разумелі, у хаце не засталося ніводнага тэлефона. То бок я не магу пакласці дзесьці тэлефон і карыстацца ім. Вось, ёсць планшет стары. І вось планшет знаходзіцца вось тут, на паліцы. І вы яго не бачыце, яно за кадрам. І вось ідэальны па тыпу суперэфект. Усё прадумана, усё прадумана. Ось, карацей, так, тут былі варыянты паставіць на выцяжку мікрафон, трыногу мікрафонную і вялікі накіраваны мікрафон, якім я карыстаўся да антыбягучага, там, стары. Вось. Думаў ім скарыстацца. Але праблема ў тым, што крок улева, крок управа, і вы мяне не чуеце нахрен. Была альтэрнатыва на вось гэтых, я, дарэчы, вы таксама гэтага не бачыце, але я насамрэч у навушніках яшчэ, каб чуць музыку. Ось. Я ў навушнічках знаходжуся тут, і я ў іх стаю. Трошкі горача, але я хаця бы чую музычку, я магу быць з вамі на адной хвалі таго, што адбываецца. Так што тут як бы мелкія. У гэтых навушнічках ёсць свой мікрафон, але якасць у яго рацыя. Літаральна, гэта складана напісаць вам. Вось. І альтэрнатыва была, альбо я стрымлю з гэтымі навушнікамі, альбо я набываю пятлічку, у выніку
я не вытрымаў і ўсё ж такі набыў пятлічку, нягледзячы на тое, што гэта быў месяц, калі тыпу я спрабаваў трошкі сэканоміць грошай, таму што на усялякі набыццё розных рэчаў у выніку за пару месяцаў як гэта капілачка трохі падзвузілася. Вось. Так вось, я згубіла думку. Трэба жонцы рэлефа закінуць у галасаванне Cooking Stream сваю улюбёную страву. Мы накідаем дайсу, і на працягу некалькіх месяцаў рэлеф будзе трэніравацца яго гатаваць. У прынцыпе, цікавая думка. Проста мне будзе складана абраць. Мне, ў прынцыпе, ўсё падабаецца. Калі мне нешта не падабаецца ў ежы, я, звычайна, жонцы так і кажу. Але ў мяне рэдка нешта не падабаецца. У мяне... Можа быць, за ўсё маё жыццё ёсць толькі некаторая ежа, якую я мне не падабаецца. Ось не магу я. Я гэта, ведаеце, я магу такую страву толькі адну назваць. Манка. Усё. Канец. Ось і ўсё. І на гэтым скончваецца. А так, я асабіста, калі дзесьці ў паездцы, я люблю паспрабаваць мясцовую ежу, якую-небудзь вельмі, чым незвычайней, тым лепей. Вось, таму што мне цікавыя смакі. Як новенькі смак, ведаеце, адчуць. Таго, чаго незвычайна. Ось, таго, чаго ты звычайна ў сваёй руціне не будзеш спрабаваць. Я так, у прынцыпе, з лазаніяй пазнаёміўся. Мне было вельмі цікава, што гэта такое, чаму такое крутая назва, і чаму кату Гарфілду так падабаецца лазанія. Лазанія ачмурэнная, каб вы ведалі, ачмурэнная ежа. Калі не ляніцца, то, у прынцыпе, даволі простая. Калі, прызвычаецца яе гатаваць, то яна гатуецца насамрэч даволі проста, і вялікімі яе можна гіганцкі проста процівень гатаваць адначасова, і гэта незначна складаней, чым маленькую порцыю. Вось, маленькую порцыю, дарэчы, складаней атрымліваецца. Ты больш розных дзеянняў выконваеш, а так яна як здаравенны такі пірог можна сабе зрабіць. Вось, ачмурэнна прям па дамашніх рэцэптах Італіі. Ачмурэнненька можна паесці. Так, паспрабуем з іншага боку падысці зараз, адваротным. Зараз розныя па-рознаму. Я проста спрабую мелка нарэзаць, пры гэтым нейк хрэнова пакуль атрымліваецца. Вітаю, Артэмій. Вітаначкі. Таксама цярпець не магу галодную манку. Я ў ніякім выглядзе. Самая лепшая манка, якую я спрабаваў, была ад маёй жонкі, яна сабе рабіла. І гэта яна лепей, чым усё, што я памятаю ў сваім жыцці. Але пры гэтым, нават у самым скоке, яна проста, окей, гэта можна есці. Ось такое. Не назову нават іншую страву, якую я скажу па тыпу, не, гэта немагчыма есці. Мне падаецца, няма такой стравы ў мяне. Бывае не вельмі... Бывае страва дрэнна проста прыгатаваная, альбо не з несвежых прадуктаў, вось такое можа быць. Вось, але гэта не страва дрэнная, як бы, гэта, тыпу... сапсаваная як бы ежа. Ось. І астатняе, што бы вы не зрабілі, мне падаецца... Ёсць дзікія, канешне, варыянты, тыпу сюрстрёмінг, так, рыба, якую я так і не паспрабаваў, мне вельмі цікава паспрабаваць сюрстрёмінг, але як адзін мой знаёмы швед тлумачыў мне як... Сюрстрёмінг, карацей, для тых, хто не ведае, трэба з гэтага пачынаць. Сюрстрёмінг — гэта кансерва рыбная, якая зроблена з рыбы, якая, я не знаю, не ведаю, як яна, у яе, карацей, працэс ферментацыі вельмі дзіўны. У выніку яна смярдзіць, як я... Апісаць яе смярдзенне я вам не магу, таму што я яго не адчуваў ніколі ў сваім жыцці, але гэта тыпу сапсаваная рыба, шмат месяцаў сапсаваная рыба. Вось такое, як яе апісваюць. Швед папярэджваў мяне, што сюрстрёмінг, як правільна адчыняць сюрстрёмінг. Калі вам у галову прыйдзе адчыніць гэтую самую баначку, кансерву сюрстрёмінга, слухайце парады ад шведа, то бок гэта іх шведская па тыпу такая прыкалдэсная, турыстычная, можна сказаць, страва. Вось. Як яе адчыняць? Ніколі не адчыняйце яе дома. Правіла нумар 1. Не адчыняйце сюрстрёмінг дома. Вы адчыняеце яго на вуліцы. Перад гэтым вы набіраеце вядро вады. Гэта самае, і зараз для тлумачэння сюрстрёмінга баначка, каб мне была прыклад у вас. Яна па тыпу памеру на ось ножы, на нож такі даволі, ось яна такая прыкладна будзе, яна невялічкая. Ось, маленькая. Падаецца, што яна такая будзе, яна будзе таўшчыні прыкладна вось такой. Ось, я спадзяюся, вам нармальна паказваю. Вось такой прыкладна таўшчыні. У мяне ёсць каціная ежа, на прыкладзе якой можна параўнаць. Я ўжо раскідаўся цыбулей па ўсёй кухні. Вось прыкладна, на прыкладзе каціной ежы у вас будзе такая баначка, можа быць трошкі больш.
Вось, і вось такую баначку маленечку падаецца, ну што там паху будзе, так? Дык вось такую папярэджваў адчыняць не дома, адчыняць толькі на вуліцы. Вы бераеце, набіраеце вядро вады, набіраеце, тое вядро, якое вам не шкада, вы набіраеце яго поўнасцю вады, апускаеце гэтую скрыначку пад воду, там адчыняеце, трымаецеся, пажадана можа быць, ну можа маску нейкую апрануць, каб дыхаць было нармальна, і выліваеце гэтую воду потым кудысьці, дзе ну узліў нейкую на дарогу, можа нешта там, карацей, гэта на дачы лепей рабіць, альбо ну калі у вас частны дом, то вы ў прыватным доме можаце такое фокус рабіць. І гэта рэкамендацыі ад шведа, які займаецца гатоўкай супервострых соусаў. Ён па тыпу касцюме хімзашчыты гатуе соусы дома у падвале, вось, у гаражы. І карацей, ён робіць іх, ну, кастоўныя кустарныя, ён па тыпу працуе, ён літаральна з хімікатамі небяспечнымі працуе. Ён кажа, што вось прыкладна так, это не той чалавек, які па тыпу, о, я вельмі нежны. Не, ён працуе з вельмі небяспечнымі рэчамі, як бы, у гатоўцы, ён з кухні, як бы, на ты. Ну, вось такая вось цікавая халера, так што з сюрстрёмінгам будьце асцярожны, ведаеце, гэта не так-то проста. Усё. Мне таксама складана згадаць, я, напрыклад, сапраўды не люблю зялёную цыбулю, але з яе можна зрабіць вельмі смачнае песта. Ну, зялёны, не ведаю, вось, як бы, сказаць, што, каб штосьці не падабалася, я нават не назову. Стрым па сюрстрёмінгу, блин, вы мяне забіць жадаеце, што ли? Гэта, ведаеце, ёсць розныя па тыпу YouTube-каналы, на якіх людзі робяць розныя небяспечныя рэчы. Вось гэта прыкладна будзе той узровень. Тыпу я ў полі дзесьці адбягаю на 10 метраў і падпальваю штосьці. Вось такая вось халера будзе. Так, гэта не патрэбна. Это моя цыбуля раскіданая па ўсяму. Як вы разумееце, з тым, што я яшчэ трынджу, гэта хутка не атрымліваецца. Калі вам падаецца, што я павольна гэта раблю, я павольна гэта раблю. Зліў гэтай вады экалагічны тэрарызм. Дык вось, так, сюрстрёмінг гэта не халера, не жарт. Так, ці забыўся я нешта? У мяне ёсць цыбуля, мне ёсць булка, мне спатрэбіцца перац ды соль, мне спатрэбіцца мяса, ну, куды ж без яго, так? У нас будзе курыныя котлеткі, каб вы разумелі, то бок яны будзе з курчака, у мяне жонка не есці, ну, мяса па тыпу акрамя курынага, вось. Курыца, індык і вось такое, і, ну, да, і рыба, вось, і, як бы, звычайна там не ясі. Так, што я? Дзе? План, мне які яшчэ спатрэбіцца. Добра, давайте гэта ўсё закідваць у нашу мяшанку. Ось, спадзяюся, зноў жа, па гуку у вас усё добра, чуйна, і мяне добра чуйна, і музыка там ёсць на фоне. Каты носяцца зараз па хаце, я не ведаю, хутчэй за ўсё не чуйна. Яны яшчэ адзін за адным бегаюць. Весела катам. Нешта я там вылецела, мне падаецца, у мяне. Я скажу, гатаваць на стрым, гэта ўсё ж такі не так-то проста. Тыпу, неяк, ведаеце, карацей, чаму нават гульні ты стрымеш, і ў цябе як бы увага трошки разваліваецца, і ты сканцэнтраваны на некалькіх рэчах, каб, ну, размову падтрымліваць, на думках сваіх канцэнтравацца больш, то бок ты не можаш мозг адключыць і нешта рабіць, так? Вось, плюс яшчэ трэба сачыць за гульнёй і за чатам, як бы, ну, гэта адразу некалькі рэчаў. Калі ты не прызвычайна нешта рабіць, то гэта яшчэ складаней. І вось зараз я гатую, і я такі, блин, жесть, я яшчэ здзіўлены, што ў мяне хоць штосьці атрымліваецца рабіць, пакуль я размаўляю. Проста я хоць павольна гэта раблю, але атрымліваецца. Цудоўна. Так, давайте нам гэтую самую булачку, нам прыйдзецца зліць трошки малако. Яно там упіталася часткова, але недалёка не ўсё яго выціснуць з булачкі. Прыйдзецца так. Давайте я сабе зручна неяк месца сваё зраблю працоўнае. Так, нож мне спатрэбіцца, нож мне не спатрэбіцца ўжо. Я магу перакласці гэта ўсё. Калі каты вырашыць вылезаць гэтую дашку, то я проста зганю іх. Добры план, правильно? Дакладней на правіл нумар 1 адкрываць сюрстрёмінг дома ў сябе і ў тых людзей, да якіх ты калі-небудзь плануеш вярнуцца. Гэта правільна. Мы, дарэчы, у гэты момант былі як бы у сябра ў гэты момант, і чэл папярэджваў свайго сябра, не адчыняй дома сюрстрёмінг. Ты яшчэ жыць так у гэтай хаце плануеш. Ось.
І ён такі, да блин, я ж маленечкая, што там такога? І вось, карацей, размова прыкладна такая была, да блин, да што я ж маленечкая, яна ж не можа так дрэнна пахнуць. І ён такі, усе, хто адчынялі гэты сюрстрёмінг, казалі літаральна тое ж самае, потым яны ў гэтых дамах не жылі. Дзіўна, што яны не ўдзельнічаюць. Ну, па-першае, катошкі не ўдзельнічаюць таму, што мяса я яшчэ не дастаў, а па-другое, ім неяк весела зараз разам, яны там з пакетам зараз гуляецца Люцик, вось, а Фрэй на яго за ім назірае. Яна нешта вельмі актыўная апошнія некалькі дзён, я не магу нам патлумачыць, чаму, там, мне падаецца, гэта ўсё ж такі з-за адчыненага акна. О, вітаю, Фрэй. А вы казалі, вось, як толькі узгадалася, вось і Фрэй на дапамогу прыйшла. А вы думалі? Ось, Фрэй сядзіць, каб вы разумелі, тут жа цэлая як студыя на кухні. Адзінае, што святло не пастаўлена, ніякага ось такога няма. Ось, і як бы у прынцыпе тут вельмі незвычайна ўсё расстаўлена, для катоў таксама незвычайна за ўсім гэтым назіраць, што тут адбываецца. Яно бывае цікава, але мы ўжо некалькі разоў гэта рабілі. Ось, тут полностью Фрэй вырашыў, што полностью закрые вам абзор на мяне. В прынцыпе, няблага. Яна можа ўраніць зараз, так, я разумею. Фрэй, калі ласка, ты на халадос вырашыў скокнуць? Так, давайте камеру пратрымаем. Яна зараз ацэньвае проста магчымасці свае скокнуць на халадзільнік. Я дам ёй эту магчымасць, няхай паацэньвае, потым можа перадумае. Добра. Давайте я Фрэй куды-нибудь перасаджу. Давай, тут будзеш назіраць. В прынцыпе, адзінае, што я буду вам і закрываць Фрэю. Ну ладно. Я спадзяюся, я камеру не вельмі моцна перасунуў на нармальнае месца. Дапаможніца прыйшла. Так, мне засталося. Это можна таксама закінуць сюды. Мяса і яйкі. Опс. Выпадае. Фрэя будзе шэф-поварам зараз. Сачыце за ёй, каб яна там парадак не навяла. А я за мясом іду. Дапаможніца. Вітаю, моя нравіца. Вітаю, магіччык. Так. Ледзь не забыўся. Ну, пашчасціла, што не забыўся. Так, нешта он трохі зваляўся фарш у бок. Фарш, ты чаму як мудак адчыняешся? Так, добра. Пакуль паляжыць. Мяса з'явілася, я думаю, зараз зацікаўленасць вырасце ў некалькі разоў. Вам лапы яе, вось трошкі, справа знізу, вы бачыце, там лапкі? Вось там вось. Літаральна. Две лапкі каціны. О, уже удвоих вы тут дапамагаць мне прыйшлі. Дзякуй вялікі. Хлебныя котлетки готовишь зараз? Ну, у нас с хлебом таксама будут. Я не ведаю, что такое хлебные котлетки школьные. Может быть, я зараз их готовлю. Я не маю уявлення про что-то зараз. Я вось такі мастак. Люцик прийшов допомагати. Калі мясо ў гэта ўключаецца ўжо значна цікавей, так? Это можна таксама выкінуць, зараз адправім яшчэ мясо. Не-не-не, Люцик, не-не-не, сюды табе не патрэбна. Так. Школьная, то калі на палову сушонага хлеба. У котлетки смачна бульбу дадаць. Ну, мне трэба тлумачэнне, типу, я не ўпэўнены, у які момант, калі бы я дадаваў і зараз. Типу, я просто сюди сумесь дадаю, так? І нарэзаную, я так разумею. Я не спрабаваў, я такого не ведаю. Крыху твар палю. Гэта было непазбежна, таму за гэта можаш не бянтэжыцца, Пурбай. Ну, типу, крыху палю, так, я ведаю. Гэта было непазбежна на гэтым стрыме.
Ось. Була нават думка ўвогуле забіць на ўсё і просто паставіць трэцюю камеру, але тэлефоны ў хаце скончыліся. Ось. Таму нават камеру просто з тварам не пакінуць. Ну і тым больш, што навошта мой твар, правильно? Зараз рабі як ведаеш. Ну так, я тут гэта... Зараз эксперыментаваць. Ага, разумныя. Зараз я эксперыментаваць з гэтым дакладна не буду. Ось, пазіцыя камер зараз найлепшая. Перабраны былі такія ўжо дзікія опцыі, просто размяшчэння камеры, гэта вам просто не перадаць. Па ўсёй кухні камера, спрабавалі прыляпіць камеры. Ось, гэта зараз самы найлепшы ракурс, у якім мне будзе комфортна. Лепей не будзе. Так, яйкі нас засталіся яшчэ, і мы гатовы пачынаць смажыць ўжо будзем. Так. Дарэчы, для мяне трошкі адкрыццё апошніх некалькі гадоў у гатоўцы. Гэта замест алея выкарыстоўваць масава кляраванае. Гэта, я не ведаю, як дакладна яно перакладаецца шчыра. Вось. Я вам пакажу, як гэта выглядае. Там літаральна масло просто выкидывается на пательню, оно плавится. И ачмуренная штука. И лепей, чым вялікая колькасць алеяў. А па кошту, ну як мінімум тут, па кошце гэта літаральна як алей. А так такой жа якасці, нават можа танней час у час. Час у часу атрымаецца нават танней. Масло кхі. Ага, окей. Так, давайте-ка. У нас яйкі. Ну. Оп, атрымалася. Ну, давай. Ёсць. Ось, оно называется масло кхі, але ну, у Польшчы, калі вы шукаеце гэта, то гэта будзе масло кляраванае. У чым як бы плюсы, яно тыпу... Ну, зараз веды чалавека, які на кухні бывае раз у паўгады, так? Нават калі больш рэдка, дзякуючы экстрэмным пакатлеткам, я на кухні, значыць, часцей. Дык вось, яно масла, якое... Звычайна для алея, для смажання, вам патрэбна штосьці, што мае нізкую тэмпературу плаўлення, то бок, ну, каб яно было вадкім такім. Пры гэтым высокую тэмпературу, калі яна пачынае дыміць, тэмпературу дымлення, так яна называецца. Ось, і вось гэтае масло, яно як бы увогуле эфектыўней, чым звычайны алей у гэтым сэнсе. Ось. Смак атрымліваецца даволі файны, то бок, калі вы нават, калі вы такі, як я, і крыва разлічваеце тэмпературу, то і можете нейкім чынам падпаліць, то бок перагрэць, то масло гэта зробіць так, каб у вас смак атрымаўся ўсё роўна нармальна. Нават калі вы накасячылі, як я, звычайна гэта раблю. Так, у нас тут трохі брудненько. Дарэчы, кот. Кот уначы, трошкі у нас ёсць гэты самыя папяровыя сурветачкі. Ось, глядзіце, што нарабіў уначы сёння. Паеў. Пагрыз, гуляўся, цацка ў яго такая. Так. Вось. Ну, гэта масло, я скажу, ну, для мяне адкрыццё. Гэта нешта новенькае. Так, у прынцыпе, мы гатовы. У нас сумесь наша гатовая. Далей мы будзем толькі смажыць. Смедзенцу я пакуль, наверное, запихнул. Можа не спатрэбіцца. Можа. Так, пасаліць, паперчыць яшчэ. Важны момант. І соль потым достану. Чатку я пакуль не бачу. Трохі пазней адкажу. Бачу, ёсць. Перчика. Нормально. Пойдем. Яшчэ можна так, топленае масло. Гэта вось оно, па тып масла кхі. Набыў сабе летась брызгалку алейную, вось то сапраўды вешч. Гэта як? Тыпу яна раздзяляе масло, тыпу як канкрэтна брызгае яго, у выніку цябе яно не проста налітае ў адным месцы. У гэтым сэнс? Я не ведаю, як гэта працуе. Вяршковае масло то чытко для ежы, ўсё адразу значна смачней. Я не думаю, што гэта якраз такі вяршковае масло, канкрэтна пра тое, што я кажу. Я не ўпэўнены, я не разбіраюся.
Можна змажыць на какосам, але гэта лепш для налеснікаў. Ну, гэта так, і калі яно... Справа ў тым, што гэта пра тое, якое я кажу, яно не дадае смаку. Ну, тыпу, яно смак алее, па сутнасці. Просто што смажыць значна прасцей, скажем так. Вось, чтобы калі вам, ну, як замена звычайнаму маслу, алею. Алею, выбачаюся, это не масло. Я думаю, можна яшчэ солі дадаць. Так. Есть. Так, распыляю, у выніку алею трэба значна менш. Цікава, таму што гэта даволі праблемна. Вось скажу, можа тады недахоп гэтага самага, вось гэтага масла, кляравага масла кхі, не ведаю як, вы можете па-рознаму называць. Яго асноўны недахоп якраз такі тым, што яно у вас у любым выпадку ў адным месцы сабранае. Вось. То бок, пакуль яно не растопіцца, гэта літаральны кавалак масла просто. Ну, такога. Кхі гэта кароўкавае масла, якое ператапілі, а алей гэта для раслінных. Ну, вось я пра раслінныя, ну, а пра алеі. Канкрэтна, я калі тлумачыў пра звычайныя алеі, я казаў канкрэтна вось пра звычайныя алеі. Вось, я просто называў яго маслом, што неправільна, яно як бы алея. А вось масла кхі, яно масло. Так. Таму што яно літаральна масло. Нешта, мне падаецца, я памылку нейкую зрабіў. Нейкая даволі мяккая у мяне кансістэнцыя атрымліваецца і даволі вадкая. Вельмі незвычайна. Мне падаецца, дзесьці памылка. Ну нічога. Працягваем. Яно вельмі вадкае нейкае атрымалася, я не ўпэўнены, у чым штука. Быццам бы будзе шмат вадкасці высыходзіць з гэтага ўсяго. Так, мне яшчэ бронзаветачка падае. Оп, няхай сидзе. Яйка дадаць? Дык 2 яйка ўжо дадаў. Яно просто звычайна, ну як звычайна, з маім досведам у па тыпу 5 разоў, можа быць, яно заўсёды было платней, за гэты раз яно літаральна, ну, яно тыпу, ось, ну, такое, вельмі шмат вадкасці быццам быў у гэтым усім. Я не ўпэўнены, мне падаецца, гэта шмат вадкасці, дарэчы, было ў самім фаршы. Вось. І гэта цікава. Я не ведаю, што ў нас з гэтага атрымаецца. Можа быць, котлеткі разваляцца нахрен за гэтага. Вось. Я магу, дарэчы, тэарэтычна яшчэ булкі дадаць. Ну, тыпу, яшчэ дадатковыя булкі, і гэта можа змацуе. Мука альбо манка дапамогуць. Ну, мукі тады. Атрымаюцца дранікі, ну, давайте бульбы дададзім. Котлеткавыя бліны, ну, гэта тое, што хацелася. Мы ж гэта і робім, гэта у нас з трыма нават напісана. Котлеткавыя бліны, гэта самае, котлеткавыя бліны. Так. Не, можа быць і нармальна. Я не ведаю. Ну, скажем так, як мінімум, гэта незвычайная штука. Так, зараз верну вам у кадр, а то, што вы не бачыце ні халеры. Вось. Гэта самае. Можа быць і нармальна. Зараз я спазмякаў, гэта ўсё перамяшаў. Яно яшчэ плюс-мінус, але нейкае ўсё ж такі даволі дзіўнае атрымліваецца, не ведаю. Вадкасць то наадварот добра, калі на моцным вагні смажыць, будзе корка і ўнутры сакавітасць. Ну, гэта па жаданню, тыпу. Проста для мяне пакуль я нават не ведаю, што яно як будзе, паглядзім. Может, давайте яшчэ перамяшаю, можа быць, я гэта, яно неяк счэпіцца ўсё, і я плюс-мінус вадкасць гэтую прыбяру. Яно зараз да рук клеіцца вельмі моцна. Мне падаецца, трошкі змяшалася. Можа быць, насамрэч, проста булка яшчэ не размякла, але ўсё роўна гэта будзе, мне падаецца, самыя такія вадкія котлеткі за ўвесь час мой. Мой, ведаеце, вось гэтыя гады маіх трэніровак. Ось. Фрэй прыйшла дапамагаць. Так, тут яшчэ трохі магу адчуваць кавалкі, трохі булачкі дзесьці не разарваныя. Іх можна трохі раздрабіць і тады перамяшаць яшчэ мацней.
Так. Не, мне падаецца нормально. Будем з тым, што ёсць. Паспрабуем. Мне падаецца, павінна быць у парадку ўсё. Так. Пра гэты самы аэрфраер. А паніроўка будзе? Паніровачка будзе, так. Ну, невялічкая. Там літаральна трошкі слой невялічкі будзе. Так, гэта можна ўсё пакінуць. Каты нешта вырашылі, калі у вас камера дрыжыць злева зверху, то не здзіўляйцеся, гэты каты тусяць каля яе. У вас можна па ценях можна загадацца, там час часу цені з'яўляюцца, знікаюць, вось такое, так там каты бавяць час. У прынцыпе, мы гатовыя смажыць. Вось вам люцік у камеру. Я вам загароджваю ўсё. Літаральна з кропкі назірання катоў. З пункту гледжання, як гэта выглядае для іх. Вось. Давайте, пакуль тут у нас невялічкі графонік, як звычайна распавесці, што ў нас увогуле як, чым займаемся, якія планы. Наступны тыдзень у нас у панядзелак зараз будзем далей праходзіць яго. У аўторак у нас, я пачаў гэта казаць, і я забыўся, што ў нас выпала. У нас выпала Кіберпанк 2077. Ведаеце, мне, дарэчы, з Кіберпанкам смешна атрымалася, да гэтага зараз вярнуся яшчэ. У сераду у нас будзе далей The Alters, мы паспрабуем прайсці The Alters, ну, як бы, так, некалькі тыдняў дакладна будзем у сераду за The Alters'амі трымаць. Вось, чацвер таксама The Alters, і ў пятніцу мы, як звычайна па галасаванню, як вы разумееце, тое, што у нас перамагае ў спісе справа зверху, вы можете галасаваць за куні па вашаму жаданню пунктамі канала, і гэты дайсік у нас там справа знізу дэтальна ў чаце, калі вы можете напісаць паведамленне, каля гэтага ёсць гэтыя пункты канала, за іх вы можете галасаваць за гульні, якія вам падабаюцца, і вы можете, мы будзем іх гуляць па пятніцах. І таксама па аўторках. Кіберпанк 2077, гэта, дарэчы, таксама гульня па галасаванню, і што мне адбылося? Яе дадавалі, прасоўвалі плюс-мінус актыўна дзесьці, можа быць, год назад, паўтары назад, я не памятаю, я магу папыляцца наконт даты. Я тады паставіў Кіберпанк 2077, чакаючы, што зараз ўсё яна пераможа, таму што яна была ў топе літаральна, ну там дзесьці блізка да топа. Я думаў, што так як яе актыўна прасоўваюць, яна хутчэй за ўсё і пераможа. Ведаеце, што я тады яе паставіў, і яна ў мяне ўвесь гэты час стаяла на кампе. Кіберпанк 2077 стаяў з таго самага моманту на кампе, я яго не выдаляў. І ў выніку я выдаліў яе з кампа 10 дня 4 назад, то бок літаральна перад тым момантам, як яна перамагла. Гэта варта было, тыпу, год амаль прытрымаць там і выдаліць, і адразу ж яна перамагае. Вось. Так, у мяне сумесь уся гатовая. Далей патэльня. Патэльня будзе здаравенная. Да? Давай, доставайся. Так, это ж великая. Падаецца, что так? Ну, падаецца великая. Так, у нас две патэльні. Куды б тебе так? Вось, наконт месца на кухні гэта вельмі мала месца. Вы можаце заўважыць, наколькі ракурс камеры вельмі вам дапамагае, вы яшчэ бачыце ўсё плюс-мінус нармальна, але выцяжка пачынаецца вось тут, я не ведаю, там на камеры трапіць. Ну вось, карацей, выцяжка літаральна ўзроўні як бы тэлефона, у мяне галава над выцяжкай, і як бы я навісаю над выцяжкай. Вось. І як вы бачыце, можете пабачыць, яно ўсё знаходзіцца даволі нізкавата для мяне, то бок вы разумееце прыкладна ўзровень кухні, гэта я вось рукі ўніз апусціў і аб край стала як бы кранаю, так? Вось вы можете сабе ўявіць памер гэтай кухні, плюс яшчэ месца літаральна ўсё занята зараз. Ну, вось гэтая частка ёсць, справа там яшчэ трохі, але па сутнасці я ўжо ўсё месца выкарыстаў. Ось. Так, што я жадаў? Я жадаў пачаць смажыць, так? Мне патрэбна масла. Вось гэтае масла, мне нельга яго паказваць там па-нейкаму, можа быць, не ведаю чаму. Яно тут даволі трохі дзіўна выглядае, але гэта літаральна проста масліца, зараз яно цвёрдае.
Это свежее, оно толькі дастане, так, оно неяк нават дзіўна корачкай па тыпу пакрытае. Яно плавіцца літаральна пры гэтай самай пры тэмпературы пакою. То бок ад маего цяпла яно дакладна расплавіцца, і гэта па сутнасці як замена алею. Вось. Я пра яго казаў. У Польшчы нібыта не надта ў дома гатуюць, кухня маленькая, але ж я халера гатую штодня двойчы ў дзень. Ну, ось. По мне падаецца гэта лухта. Мне падаецца, палякі нармальна дома гатуюць, і даволі у іх традыцыя ў гатоўкі дома, яна, ў прынцыпе, усталяваная даволі плотна. Так, мне спатрэбіцца, яшчэ можна ўжо, ў прынцыпе, уключаць гэта ўсё. Пакуль я буду ўсё рыхтаваць і першыя котлеткі складваць, яно... Так, гэта што я раблю, блин? Я ўвогуле не туды палез. Чайлокі у нас паўсюль. На Valiant Hearts The Great War адправляецца 900. Дзякуй вялікі. Ну, давай, пераключайся. Буду спецыяльна нізкаватую тэмпературу ставіць. Давайте на 6, можа, 5,5 нават. Ось, просто пакуль я буду... З-за таго, што размаўляю шмат, я вельмі павольна ўсё раблю, і пакуль яно няхай павольненька праграваецца, спяшацца мне няма куды. Ось такія... Просто масло, па сутнасці. Выглядае як масліца. Каб вы разумелі, для мяне гэта магія. Я не ведаў пра такую штуку, я даведаўся некалькі гадоў назад, можа, 2-3. Для мяне адкрыццё гэта было ў Польшчы, то бок я нічога не чуў пра гэтую халеру ў Беларусі. Ось. Так, пакуль пакінем. Нам зараз паніровачку трэба будзе зрабіць для котлетак. Реально, мне падаецца, будзе трошкі праблемай той, што яны трошкі такія вадкія. Калі атрымаюцца блінчыкі, тады атрымаюцца блінчыкі. Правильно? Чаго нам увогуле клапаціцца пра гэта? Так. Зараз я знайду паніровачку. Гэта яно. Цудоўна. Знайшоў. Так. То нормально будзе бачна? Пытаецца, ось так будзе лепей. У нас сухаркі адразу гатовыя. Так. Я, мажліва, таксама упершыню чую бачу гэтае масло. Для мяне яно у навіну. Нешта зусім новенькае для мяне. Адносна новенькае, калі вы можете штось лічыць новенькім, калі прайшло ўжо 2-3 гады. Так. Пакуль патопіцца яшчэ, мы нікуды не спяшаемся, правильно? Чакаем. Так, я свароду здзіўлена, што каточкі настолькі не зацікаўлены ў працэсе. У мяне глаўкот будзе трымаць за нагу і патрабаваць ежы. Яны ў нас дрэсіраваныя. Я скажу, я таксама гэтага не чакаў. Але ў іх ёсць іх час ежы, і яны не атрымліваюць ежы ніколі акрамя свайго часу. У выніку яны цікавяцца, яны спрабуюць скрасці штосьці, але калі мы каля ежы не знаходзімся. Толькі ў тыя моманты, калі мы каля ежы не знаходзімся, калі мы кантралюем гэты працэс, то як ёсць. Так, я чат трохі прагартаю. Пачне нібыта не надта ўдобна. Так, гэта я бачыў. Valiant Hearts. А што вы там заўважылі? Я нешта прапусціў. Я баюся зараз проста сабе наладу ўсё зламаць. Пакуль яно плавіцца, амаль расплавілася, я зараз пайду кліп пагляджу, што вы там зрабілі. Дай смажиться на пательне. Реально кайфуй. Смешно. Так, вернуться назад на свой же стрим, а то я... Верните мне стрим, коли ласка. И хуку можно отключить. Я и так себе добро чую. На Divinity Original Sin 2 отправляется, и мне не показывая, кольки отправляется, тому я вам не скажу. Отправились пункты каналу. Моя так само по раскладу ідуть, але Касік усё роўна раптам патрабуе. Можа быць, я вось гэтага нюанса не магу сказаць, потому что гэта, на мой погляд, непрадказальная штука. Вось, дарэчы, вось оно масло гэтае растапілася. Кайфовае, я не ведаю.
для мяне гэта ўвогуле падарунак, таму што я часта занадта высокую тэмпературу стаўлю і мяне літаральна, ну, я як бы не супраць, мне па смаку нармальна, але яно дазваляе мне, ведаце, антыпрыгар такі, смак не сапсуецца таго, што я занадта высока паставіў. Так, у цябе корачка можа атрымацца ў выніку абпаленая такая, але пры гэтым смак не сапсаваўся унутры, ён не задымлены. Ведаеце, ад некаторага алея такі, як быццам бы задымлены смак застаецца, калі ты перапаліў. А я майстар перапаліваць рэчы, таму можа зараз, дарэчы, ну, чакаем, гэта у нас атрымаюцца котлеткавыя бліны зараз. Так, ведаеце што, трэба неяк зрабіць, каб вам бачна было ўсё. Зараз я паспрабую прыдумаць нешта. Бо вы ж працэсы не будете бачыць. Альбо я вось так зраблю, трошки бліжэй, вось гэта трошки сюды. Нешта падаецца, у мяне ў папярэдні раз атрымлівалася ўсё бачна даволі. Так, ну давайте паспрабуем так, можа быць нармальна атрымаецца. Трошки блізка ўсё, не вельмі зручна. Так, я рукі не памыў перад гэтым, яно у мяне ў выніку проста ўсё наліпло. Ось. Што яшчэ? Па перакладу дыска Элізіума. Сёння буду адпраўляць адзін з дыялогаў. Адзін з дыялогаў у нас гатовы. Ну, я казаў ужо, у нас гатовыя 2 дыялогі. Адзін з іх якраз такі яшчэ пакуль не адпраўлены. Я яго адпраўлю ў новую версію. Сёння жа, калі будзе час, ну, пасля стрыма, хутчэй за ўсё будзе час, я адрэдагую там у адным дыялогу яшчэ памылкі, і у нас у выніку будзе солидная частка готова, але я ўсё яшчэ не пэўнены, што адпраўляць у версію. Ці адпраўляць у версію полностью дыялог, альбо толькі частку яго. О, блин, які... Як я так перамяшаў? У мяне кавалак гэтага самага булачкі літаральна здаравенны. Ну, карацей, не, давайте яшчэ раз перамяшаем. Я яшчэ раз пераправеру гэта ўсё. То неяк у мяне там кавалак здаравеннай булкі просто застаўся. Вітаю, Лебус. Вось, і у выніку у версію адправіцца тое, што будзе. Просто пераклад быў заўсёды неяк трошки большым прыярытэтам, чым котлеткі. Стрым па котлетках у нас хутчэй спачатку быў флешмобам, у выніку вось мы тут. Вось. І ў выніку мы... Так, яшчэ падаецца вось тут булочка. Раздзелім. Вось. У выніку атрымліваецца у нас будзе версія, можа быць, на наступным тыдні, хоць і маленькая, нягледзячы на тое, што паміж версіямі прайшло шмат часу. Вось, але у апрацоўцы занадта вялікія дыялогі. І тады атрымліваецца як бы з-за памера у нас як бы даволі доўга, пакуль мы не скончым дыялог, мы не лічым яго гатовым. Вось, а частку яго выкладваць вельмі не хочацца. Вось. Наліпанне задзёўбывае, таму я звычайна спачатку ўсё ляплю, а потым ўсё панірую, а потым на чыле смажу. Мне жонка трошки як бы тэхніку падсказала, я зараз паспрабую гэта зрабіць, гэта не факт, што атрымаецца. Карацей, адна рука мокрая, і карацей, адной рукой вы робіце адно, другой другое. Зараз я паспрабую гэта зрабіць, але з-за таго, што моя ўвага зараз размеркаваная, атрымаецца нейкая лухта, так што гатоўцеся, зараз будзе лухта. У мяне частка мяса наліпшага зараз проста ў гэту саму адпраўляецца уже каторы раз. Ось, а мне за фаршем ісці на заўтра на пікнік і іншая ежа. Ёсць у нас сяброўка кулінара, будуць дранікі з лісічкамі на вогнічы, і бургеры з камамберам і бруснічным варэннем. Блін, слухай, я і так слюнай трошки захочуся, я літаральна... Я не жартую, я літаральна зараз слюной пачаў захадзіцца, я просто чытаў гэта. Он, каб гэта ж з анекдотам не атрымаўся. З анекдотам я шчыра не вельмі... Я думаў, што гэта добрая ідэя з анекдотам. І ў мяне была ідэя на стрым, але давайте я вам агучу яе, гэта не будзе вам спойлерам. Я думаў знайсці нейкі зборнік анекдотаў, жартаў, ну па тыпу просто набор жартаў, і зачытваць яго. Пры гэтым зачытваць я пакуль гуляю у Dark Souls. Вось такая камбінацыя. Гэта першая ідэя, якая прыйшла мне ў галову, мне падалося гэта як вельмі добрая ідэя. Навошта я толькі што памыў рукі, навошта я іх выціраю. Так, я специально их для гэтага мыў, каб не наліпала-то. Я вельмі разумная. Вось. Ідэя была такая. Я сяджу і зачытваю анекдоты раз па тыпу у хвіліну, я зачытваю анекдот, пакуль я нешта раблю, там босса б'ю. Вось такое. І ў гэтым як бы сэнс стрыма. Такія чыловыя, тупаватыя, нейкая херня адбываецца на экране, а ў Dark Souls я магу думаць, гуляць не здумваючыся амаль. Вось. Вось у гэтым сэнс быў стрыма па анекдотах, але так атрымалася, што я не знайшоў ніякага зборніка анекдотаў, дзе анекдоты былі бы смешныя. Ну, я не знайшоў смешных анекдотаў. Вось такая праблема. Аўтаматызм, ну вось.
Подсохло уже, мне падаецца. Так, яно реально стало лепей. Яно звычайна адразу такой кансістэнцыі пачынае, і потым яно ўзмацняецца, але... Так, зараз паспрабуем тэхніку. Тэхніка ў нас... Атрымліваецца, як бы одной рукой у нас будзе наліпаць рука. Трохі скінем мяса. То бок одной рукой ты тыпу катаеш котлеткі. Ну, ты дапамагаеш трошкі гэтай рукой правай. А левая у цябе заўсёды яна мокрая, то бок гэта сухая, ну, амаль сухая. Вось. Мы готовим ось гэты кшталт і правой рукой абвальваем. На правую руку амаль нічога не ліпае такім чынам. Амаль нічога. Ось. Нейкая вялікая, здаравенная котлетка атрымалася просто. Яны реально, яны вельмі мяккія. Яны будуць дрэнна трымаць кшталт свой. Ну, паглядзім. Давайте фігачыць як ёсць. Я ўсё павыкладваю. Вось, калісьці ў бібліятэцы знайшоў здаравенную кніжку зборнік беларускіх народных анекдотаў. Цікава, ці жывая яна там яшчэ. Я знаходзіў розныя зборнікі, але мая праблема з тым, што ўсе гэтыя зборнікі на беларускай мове, яны не актуальныя, ведаеце. Тыпу, актуальнасць гэтых анекдотаў знікла дзесьці ў 20-х годах папярэдняга стагоддзя. Праблема гэтых анекдотаў. Я не магу сказаць, што яны актуальныя, смешныя альбо што-небудзь. То бок яны актуальныя былі тады. І ведаеце, у чым суму яшчэ гэтых анекдотаў? Яны ўсе пра тое, як беларусам дрэнна. Ведаеце? І таму я ўсё, што я бачыў, я вырашыў, што не. Я не здолен. Калі вы можаце знайсці нешта больш-менш актуальнае, дастаткова смешнае, я не кажу, каб яно было тыпу хотя бы 80-х анекдоты, там, ну, 90-х, такое вось. Каб гэта хапіла на 2 гадзіны кожную хвіліну, ну, глядзіце разлік які. Калі кожную хвіліну казаць па анекдоту, расказваць, альбо ў 2 хвіліны хаця б, ну, давайте кожную хвіліну возьмем максимум. Мне патрэбна 120 анекдотаў на 2 гадзіны стрыма, так? Ну, по такому разліку просто прыкідначнаму. О, я казаў про тое, што у нас будзе дзесьці тарчаць, карацей, цыбуля. Вось я зараз тарчал, я зараз іх назад запіхваў. Вось. І ў выніку 120 анекдотаў патрэбна знайсці. Дзе знайсці 120 анекдотаў, якія хаця бы плюс-мінус смешныя. Вось такая вось праблема. Таму, хутчэй за ўсё, так сама, з анекдотаў мы будзем нешта пераносіць, бо я не ведаю, як гэта зрабіць. Ну, тыпу, яно ідэя простая, але гэта ператвараецца у сам прыдумае анекдоты. Я не стендапер, вы бачыце, я такое не нафігачу. Мне патрэбны стендапер, які напрыдумвае ўсе гэтыя жарты. Ось, і гэта будзе альбо будуць вельмі дрэнныя жарты, ведаеце, па тыпу, за якія мне самому будзе сорамна потым. Не халера, карацей, яны вельмі клейкія, яны даволі мяккія, нешта атрымліваюцца. Всё роўно будуць смачныя, пофіг на ўсё, яны будуць смачненькія. Яны там могуць смажыцца альбо не. Мне падаецца, яно тэмпературы пакою просто гэтай самае. Растапілася масла. Реально? Можа паддаць зараз яшчэ. Ладно, давайте я просто выкладу ўсё на патэльню, а потым уключу тэмпературу. Паглядзім, як будзе атрымлівацца. Вось, карацей, так. Так што з анекдотамі, я думаю, мы просто стрым гэта не будзе яго, мы просто перанесем на што-небудзь пункты, уже абмяркоўвалі гэта, і будзе ўжо неяк няблага. Чамусь анекдоты вымерлі, асабліва пасля дамінацыі мемаў. Інтэрнэт забіў анекдоты. Вось і ўсё. Так, это правда. Таму што нават самы смешны анекдот не перабіваўся нават віруснай рэкламай у нулявых, я скажу. Вірусная рэклама, вірусныя, просто кіно добрае, нейкія смешныя камедыі лепей расцягваліся на цытаты, і ўсе разумелі гэтыя цытаты. То бок, культура анекдотаў проста памёрла ў гэты момант, таму што які-небудзь еўратур, ну, я разумею, што гэта пытанне яшчэ пакалення, але літаральна па тыпу пакаленню, якое глядзела еўратур, яму як бы навошта яму анекдоты. Так? Можа, так і трэба такі анекдоты? У сэнсе супердрэнныя, за якія шкада потым будзе за то, што я іх расказаў? Ну, людзі, якія мяне ж не ведаюць, яны будуць рэальна ўсур'ёз успрымаць, што я гэта на поўным сур'ёзе расказваю. Херню нейкую. Абсалютна абсурдную. Тыпу, я не ведаю. Мне нават нічога не прыходзіць у галаву зараз. Я максимум, мне просто яшчэ такой фантазіі эксперыментаў мне хопіць на, можа быць, 5 анекдотаў. Тыпу, і ўсё, на гэта моя фантазія скончыцца.
Открываешь AirDot Jokes, берешь 120 штук от Тули, по-белорусски их рассказываешь. Дык это складана, ну, по типу Dead Jokes рассказывать, я люблю Dead Jokes. Рассказывать Dead Jokes на беларускай, это ж, ну, перакласці Dead Joke удала, трампна, гэта цэлае мастацтва. Вось. І большасць з гэтых Dead Joke не будзе працаваць. Зайшоў неяк малоток у доту, і ўсё няма малатка. Я ж кажу пра тое, як беларусы пакутуюць усе анекдоты. Як у нас зноўку CV4 на першым месцы. Вось глядзі. Ты думаеш, я просто так сервер ладзіў? Я кажу, CV4 прасоўваецца вельмі актыўна. Я ўдзячны, мне весела. CV4 цудоўная гульня. Мне захацелася ва ўсе цывілізацыі ўвогуле перагуляць, пакуль у 4-ю гуляў. Просто, типу, гэта весел. Так, мне трэба рукі будзе памыць, бо ўжо склейваецца ў мяне ўсё. Але гэта апошняя, яна будзе самая тырчачая ва ўсе бакі. А справа стаіць кі? Так, гэта вось яна. Дарэчы, там у ГОК раздаюць у знак супраціўлення цэнзуры кіпот навел графічных для аднорукіх бандытаў. Блін, у мяне... Я забраў гэты набор, Лепус. Толькі я не ведаў, што за набор я бяру. Карацей, учора прыходзіць ліст. Давайте вам. Зараз для тых, хто не разумее пра што, я не буду канкрэтна казаць, таму што мала ли, ну, гэта, я не ведаю, правілам твіча не кантралюецца. Вось, але глядзіце, якая справа. Учора прыходзіць ліст ад ГОК па тыпу цэнзура забівае гульні. Як вы ведаеце, зараз PayPal, можа быць, вы ведаеце, можа не. PayPal зараз адключаны, можа быць, ужо не, я магу памыляцца. Пэўны час PayPal быў адключаны на платформе Steam, і ім нельга было карыстацца. Платформы, гэтыя самыя аплат, сталі закрываць доступ да гульнявых сервісаў, то бок яны кантралююць тыпу поток грошай, і яны раптоўна пачалі цэнзурировать платформы. І гэта трохі адбіты прэцэдэнт, неважна на якую гульню, неважна па якой нагодзе, але сервіс, які прадстаўляе сістэму аплат, пачаў умешвацца ў цэнзуру, што само па сабе, па-мойму, вар'янства. Калі платформа дазваляе гэта прадаваць у сябе, гэта яе праблема, а не праблема платформы, як бы, якая аплачвае. Дык вось, гэта са стымом здарылася, і ГОК выпускае тыпу якраз такі на гэта падтрымаць гэтую ідэю і прыцягнуць увагу да праблемы, яны раздаюць цэлы набор гульняў, там не ведаю, 10, можа 15-20. Вось, мне прыходзіць ліст па тыпу цэнзуры забіваюць, ну, па тыпу пачынаюць лішаць нас гульні, вы не ведаеце, калі вы згубіце сваю гульню просто з-за таго, што хтосьці ў плацежным сервісе вырашыў гэта. Я такі, блін, гэта ж поўная лухта. Заберце па тыпу 10-15 хвілін, каб падтрымаць гэтую ініцыятыву. Я такі, добра, я ўводжу гэты код, які там даецца на паштовым яшчыку. Уводжу такія гульні залічаны на ваш рахунак. Я такі, цудоўна. І потым я адчыняю сваю бібліятэку, і я бачу, што там за гульні, я такі, а там 18+ контент, карацей, усе гульню. Я такі, ага, окей. Ну, дзякуй, канешне, але гэта не тое, чаго я чакаў, шчыра. Ось. Так. Давайте зараз. Там котлетки нават не смажатся, мне падаецца. Не сказала этой температуры. Зараз я вернуся до патайны і читаю чат. Так, нам так и не показали шпионов, мы обовязково... Так, не, у нас же шпионы были. Не, почекайте-ка, яна ўсё ж таки нагрэта. Давайте я накрыю. Я бы поглядзеў, можа, што з іншага боку адбываецца ў іх, але... я не упомню. Давайте яно хоть так будзе прагравацца, пакуль я чатку читаю. Як па мне, нічога страшнага, бо яны з цэнзурай задзяўбалі, і чыста ў знак пратэсту можна забраць. Так, разумееш, у мяне ніякай праблемы няма, я просто, скажем так, не тыя гульні я чакаў, што ў мяне там акажуцца. Вось. Так, мне ўжо ж прыйшоў ліст з запрашэннем першага дня бета-тэсту Battlefield 6, прыемна, цудоўна. Я у Battlefield вельмі шмат гуляў, у першы, другі, нават першы ён уже не называўся, першы Battlefield, ён называўся, по-моему, Battlefield 1944, нешта такое. Вось, і мне вельмі падабалася, я вельмі шмат часу пабавіў у другім Battlefield, і потым яшчэ гуляў у трэці, і трошачкі ў чацвёрты. Але потым я скончыўся. Для мяне ў пэўны момант Battlefield памёр. Я не перастаў яго гуляць. Я ўвогуле ў шутары перастаў гуляць. Так, шосты выглядае, дарэчы, неблага. Ну, я не ведаю, буду ли я ў яго гуляць, хутчэй за ўсё не, але выглядае мяне, як старога, скажем так, фаната серыі, мне падабаецца тое, што я бачу. Так.
Вось бы яны Ready or Not раздалі, дзе таксама цэнзура і дзеля кансоляў пагоршылі графіку. Ну, было бы добра. У мяне Ready or Not няма. А першы Battlefield 1942. Вось ён. У мяне ўсё яшчэ мурашы па скуры, калі я чую галоўную тэму Battlefield, аж мурэнная тэма. Так, давайте паглядзім. Тут хутчэй за ўсё ні халера не змянілася. Таму што тэмпература, мне падаецца, нізкавата ўсё ж такі. Я спрабую падвысці. У нас на Divinity Original Sin 2 отправляется яшчэ 1000. Дякую, Эрік, Тэншик. Тэншик же, правильно? Так, Тэншик. Мы ў Мінску клуб арендавалі 20 нас чалу студэнтаў у Battlefield 1942 гулялі, і ў мяне ён праінсталяваны дагэтуль. Ён круты. Ну, по типу Battlefield, в принципе, крутая як бы серия. Давайте попробуем перегарнуть, поглядим, что у нас там атрымліваецца. Але зноў жа, я ў пэўны момант перагарэў на шутары, на мультиплеерныя шутары. Ну, у прынцыпе, яны як бы трошкі штосьці ёсць, але яшчэ смажыцца і смажыцца ім. Нагадваю, у нас котлеткі курыныя. О, вось гэта просто смак. Выглядае такая. Блин. Хацелася б, каб яны яшчэ былі больш запечаныя такія, але, ну, мне падаецца нізкавата тэмпература ўсё ж такі для пачатку. Блин. Ну, давай, пераготуйся. У прынцыпе, тут месца зараз, калі яны ўжо так поджаліся, тут месца для яшчэ котлетак ёсць, але мы ў наступную партыю ўжо закінем. Ну, бачыце, яшчэ можна там напіхаць. Так, давайте далей. Накрыем гэта ўсё, няхай прапякаюцца. Масла кхі у нас дадаць, можа быць, яшчэ. Было бы добра. Яго трошки выкалупаць. Яна як бы цвёрдая поўнасцю, але як толькі вы, як бачыце, трапляе на патэльню, калі яна хоць трошки прагрэтая, яна адразу расцякаецца. Яна тая просто літаральна ад тэмпературы пакоя. Яна вось такой кансістэнцыі, нават трошки уже падтапілася. Не лічна даже, што яна просто збоку стаяла. Давайте вось сюды. І трошки трэба будзе. Давай, падай. Котлетка вырашила покататься. Ну. Як же пахне, калі смажыцца. Так, я так ва ўсе гуляў, акрамя няўдалага Hardline. Hardline. Я, можа быць, увогуле яго прапусціў, я нават назву не ведаю. І 2042 выцягнулі, стаў ён нармальным. 2042, пачакай, 2042 гэта не стары Battlefield, які быў у будучыні, не? Я магу памыляцца. Я проста яго так і не гуляў онлайн, я толькі гуляў у піратку адзінку. Котлеткі гужаць прыгожа. Ну, котлеткі смачненькія. Кайфы будзе. Гэта індукцыйная патэльня, наколькі ведаю, не павінна быць. Я ж казаў дранікі, што беларус не гатаваў, будуць дранікі. Ну, я літаральна, калі нават гэтую самую лазанью раблю, то ў мяне ўсё роўно дранікі атрымліваюцца. Нават калі не глядзячы на тое, што там бульбы няма. Так. Далей уже, ну, калі у нас зноў перапынак, буду расказваць, што ў нас увогуле адбываецца. Адбываецца ў нас у агучцы. Мы робім агучку новага серыяла. Агучка серыяла «Самурай Чамплу» ўжо скончана, і нават выйшлі большая частка серый ўжо ў бясплатным доступе на Кинокіпе і на скрынцы, так што вы можете там паглядзець. А гэты самы. А новы серыял яшчэ толькі-толькі быў скончаны, літаральна учора быў скончаны пераклад. У нас ёсць субтытры. У нас разабраныя амаль усе рэплікі, наколькі я ведаю, то бок у сэнсе, што мы у гэты раз мы вырашылі трошкі іншы падыход, і гэта паспрабаваць зрабіць поўны спіс усіх рэплік, якія чалавек павінен прайсці, і ў выніку ён можа адразу бахнуць увесь серыял. Гэта даволі зручна. Павінна нам дапамагчы трошкі з нашай хуткасцю. Вось, так што можа новы сезон серыяла, пра які я назву даваць вам не буду зараз, сакрэцікі. Вось, але ён ужо ў падрыхтоўцы, і можа быць мы зробім першы сезон, і можа быць яшчэ нагонім, зараз выходзіць другі сезон гэтага серыяла, можа быць потым ўжо будзем думаць над другім сезонам і нешта кудысьці рухацца ў гэтым напрамку. Спадзяецца, атрымаецца. Гэта пра паліцейскіх, которые Самурай Чамплу не пра паліцейскіх. Самурай Чамплу ён пра
гэта самае па тыпу сярэднявечную Японію, але насамрэч не хадзі не пра гэта. Ну вельмі складана там патлумачыць, таму што там ёсць серыя пра бейсбол, каб вы разумелі. Спойлер, там есть серия про бейсбол. Теншик, ладно, мне падаецца, нас раскусілі. Чант, хаваемся. Так, гэта Дан-Дадан. Мы займаемся агучкай Дан-Дадана. Вось. Это першы сезон будзе. Вось, ён толькі пачынаецца. Працуем над гэтым. Ну что там у нас? Запотели. Файненькая яка. Вытяжка зараз выключена, тому увесь пах котлеток зараз по ўсёй хаце будзе. О, накапало водичкой хутчэй прибирать. А! Что там? Тише мне. Пачалося. О! Дзесьці водичка дзе трапіла, там не вельмі прыемны пах пайшоў. Яны нават гэтага самага свайго вадкасці не выдаюць. Не, вадкасць трошкі ёсць, але там не только шмат. Можа ўсё ж таки нормально, можа і ок. Яна адзінае, што перад тым як трапілі на патэльню, яны літаральна былі трошкі дзіўныя. Ну, нормальненько. Можа такое, што яшчэ на нізкай смажу, яно можа быць вадкасць эту аддала больш, я не ведаю. Я не упэўнены. Майстар кухні гэта не пра мяне. В принципе, я бы, может, давайте попробуем, а? Есть только один способ доведаться, я не упомню, зараз я готовы, не готовы. О, у меня ножик еще есть, остался. Я зараз вызготовлю центральную, яна самая... Так, зараз почекайте. Так, у меня гэта самая жонка зараз за патэльню прырэжа, так што не. Зараз. Такая, блин, не. Только не патэльня, я ж асцярожнік. Всё по парадку. Так, бяром. Забіраем сабе на тарелочку. Гэта літаральна толькі для спробы. Гэта тарелочка спецыяльна маленечкая, не ведаю навошта, я памыю яе потым. Так. Спрабуем разрэзаць. Ну яно выглядае. Чант, абсолютно просмаженный. Я могу яшчэ падрымаць іх. Вось, але гэта не абавязкова зусім. Дэгустацыя. Не, вадкасць усё яшчэ засталась трохі. Яно смачна, але трошкі вадка. Давайте дадзім яшчэ масла і накрыем зноў. Я зніжу нават тэмпературу. Дам яму яшчэ трошкі пашкварчыць. Оп, вылетел нават трошки. Дам трошки вадкасці эту выпусціць. Гэтая вадкасць так і засталася ў них унутры, нягледзячы на тое, што яна як бы выглядае прасмажаным. Жонка жадае паэксперыментаваць, паспрабаваць. Як табе смак? Жонцы падабаецца, мне не падабаецца. Я паспрабую яшчэ, я ўсё ж таки паспрабую зрабіць тое, што жадаю. Ось, я результатом не вельмі задаволены. Так, 2042 апошні, як у 2021 выйшаў, але ён быў на выхадзе без кампаніі, забагаваны, вылетаў, глючыў. Хардлайн быў пра гандаль рэчывамі, але я яго скіпнуў і нават не набываў. Окей. І каштаваў 80 евро на старце. Ну вось кошты мне пужаюць. Дзе дэгустатары? Ну, дэгустатары зараз галоўныя, дарэчы, б'юцца за каціны дом. Так. Я замовіў сталёвую ВМФ патэльню, а жонцы доктара забараніў смажанае, таму стаіць ужо тыдзень сяродка некарыстаная, рашыў.
Вырашыў быць лайк-про і смажыць без пакрыцця. Угу. Ну блин, гэта круто, але я такі кухар, што як вы разумееце, я тут увогуле госць на гэтай кухні і гэта самае нерэгулярна тут знаходжуся. А котлетка неблагая. Цікава, колькі кі каштуе у вас. У нас дык недзе 7 евро за 400 граммаў. У нас кі каштуе літаральна столькі ж, колькі алей. Вось, таму выбар, што браць, ну, літаральна, ну, просто так бярем кі, таму што яно без розніцы, што браць. А кі, як бы, мне падабаецца больш. Вось і ўсё. Паспрабуй рукі перад тым, як будзеш ляпіць, патрымаць. Перад тым, як ляпіць, патрымаць рукі пад халоднай вадой, і тады не будзе чапляцца, я так раблю. Я так і рабіў. Просто ў пэўны момант уся вадкасць з рукі сыходзіць і ўсё роўно пачынаюць клеіцца. Як сметанковае масло? Не, я толькі пра алей магу сказаць. Ну, по типу, по кошту, і калі гаворка пра кошт, то кошт літаральна як у алея. То бок гэта не той, каб выбар, мы выкарыстаем, ну, скарыстаемся больш колькасцю, по типу, як гэта? Заплатім больш, выкарыстаемся большай колькасцю грошай, я збіраўся сказаць. Заплатім слова ёсць. Типу, пытанне не ў тым, што мы заплатім больш, атрымаем больш якасць. Не, літаральна просто платім столькі ж. І атрымліваем гэты самы маслакі. Вы не бачыце, як я ем котлетки, глядзіце, карацей. Вось котлетка. Вось она падымаецца наверх. Знікнення котлетки. Там водички гэтай натекло, я помылку зрабіў. Зараз уже павінна быць готовая. Давайте укладывать это ўсё. Я, может, ператрымаў нават. Пакуль я трындзеў. Ну, бачите, вось она у нас, смаженый бачочек. Ну, нормально. Там яшчэ шкварачка цудоўная, я паглядаю, вось гэтая. Застанецца на потым. Блин, мне нешта... О, вось гэтая пропеченная нават нормальненько так. От души. Зараз буде яшчэ одна партія. Давайте адразу з-за того, што у нас як бы мы трохі перагрэлі патэльню, яна зараз будзе вельмі актыўна шкварчыць у нас. Зараз я тэмпература 5, нормально, нам падыдзе. Я зараз шмат масла гэтага бахну, просто души. Ніколі столькі не карыстаю. Я вельмі не эканомна яго карыстаю, каб вы разумелі. Не глядзіце на мяне, гэта неправільна. Так, гэта я перакладу, бо я не ўмею яшчэ эфектыўна карыстацца паверхнямі ўсімі, якія тут ёсць. Закинул свою аэрфрайер без паніроўкі, без патэльні, і так будзе смачна. Ну, няблага, смачненько. Цікава, калі котлетки посмажаць на кокосовом алеі, што атрымаецца? Ну, атрымаюцца алейкі са смакам кокоса, я так разумею. Зноў спрабуем. Я пачаў гэта рабіць, давайте мы яшчэ, у нас паніроўкі не хопіць. Хутчэй за ўсё. Вось, нічога сабе як тана. Ну вось такая справа. Я скажу, ну, гэта хутчэй за ўсё прыклады з Варшавы хутчэй. Ну, наконт кошта, таму што як вялікі горад, я думаю, ёсць свае плюсы, не гледзячы на кошты за гэты самы за кватэры, вось гэта ўсё. Так, дзе моя паніровачка? Мне падаецца, з-за таго, што гэта ўсё ж такі даволі вялікі такі гандлёвы як бы цэнтр, то шмат такіх тавараў, якія ў іншым горадзе будуць каштаваць даражэй, тут яго лягчэй знайсці і лягчэй знайсці танна. Гэта тэорыя. Можа быць ніяк не пацверджаная практыка, і пры гэтым вы можете за нейкі абсолютно звычайную рэч заплаціць значна даражэй. Моя думка.
Так, знову помити руки під холодною водою. Ці я вас не зрозумів зараз, і наоборот на типу у Варшаві капзда, яку дорога. Я зараз буде вельми неємкий момент, коли визначиться, що мелося на увазі дорога, бо я за коштами не вельми просачав. Ось. Знову ж, не я ж набуваю, а жонка. Я ж спеціаліст такий у гэтых штуках. Давайте яшчэ паніровачкі. А я калі стаў некалі смажыць на рапсавым алеі, адразу пабачыў, што не гарыць як сало сланечнікаў, і яйкі не зліпаюцца на какосавым таксама нармальна. Ну, і зноў жа, я нават падтрымаць гэтую размову не магу, таму што для мяне, тыпу, масла які, вось гэта вялікае суперадкрыццё, супертэхналогіі, гэтыя вашы касмічныя, і ўсё, на гэтым мае веды скончваюцца. Тыпу... Вось, калі мы бралі, дарэчы, калі мы толькі масла знайшлі, то яно тады каштавала нават танней трохі, чым за алей, які мы набывалі. То бок мы ў пэўны час нават сэканомілі, але лічыцца, што ён па тыпу павінен быць даражэй. Вось, для нас гэта было відавочны выбар, мы перайшлі, а потым кошты як падняліся, яны прыкладна аднолькава каштаваць сталі. Вось, але мы засталіся ўсё, што на масле гэтым. Блин, руку яшчэ прыйдзецца ўсё ж такі ў ваду апусціць, бо вельмі зліпаецца. Ну што, планую наступны нейкі флешмоб, правильно? На гэта самае. Што мы будзем рабіць замест котлетак? Не, насамрэч такія стрымы добра, адзінае, што падрыхтоўка заняла шмат часу. Ну, тыпу, не сама падрыхтоўка, ведаеце, па тыпу зараз запусціць такі яшчэ адзін стрым будзе значна прасцей, калі ён такі жа стрым. Вось, гэта ўжо ўсё наладжана, мы ведаем, як гэта працуе. Калі нейкія праблемы з гукам, дарэчы, калі у вас ёсць нейкія праблемы з гукам, нешта не так, кажыце. Ну, смажам шашлыкі, так гэта ж мне трэба на вуліцу выходзіць. Я ж увогуле не гэта самае, я ў вуліцы не бачу, я не ведаю, што гэта такое. В общем, так вось, пра што я спрабую сказаць. Тыпу, падрыхтоўка як бы сама па сабе, яна заняла шмат часу, проста гэта было павольна, па тыпу, пару гадзіна-дзве ў тыдзень максімум. Там, тыпу, разабрацца, нейкае пытанне закрыць, паспрабаваць. Ну, карацей, вось такога плана. А з таго, што ўсё ў навінку, то яно ўсё і доўга. Вось, калі б я ведаў, што я рабіў, то я бы гэта зрабіў значна хутчэй, канешне. Але ў гэтым як бы і сэнс быў. Дранікі, ага. Ну, в прынцыпе, дранікі так-то неблагая ідэя. А то што я? Ну, каб вы разумелі, па тыпу дранікі я смажыць, ну, у мяне няма цвёрдага меркавання наконт таго, як правільна смажыць дранікі. У вайне, дранікавай вайне ў Ціўтары, трэцяй дранікавай вайне ў Ціўтары я не ўдзельнічаў. Я застаўся ў баку. Ось. І там меркавання ў мяне, як правільна іх смажыць, проста няма. Ось, як правільна смажыць дранікі? Трэба дадаваць муку ці не трэба? Давайте, чат, дапамагайце. Зараз я тут чацвёртую дранікавую вайну пачну. Лазанья. Ну, вось лазанью я ўмею гатаваць. Лазанья адзінае патрабуе шмат мікраменеджмента, таму што паралельна у вас гатуюцца два соусы, якія вы паралельна сочыце за іх станам, і вы вельмі абмежаваны ў часе ў пэўны момант. То бок ёсць момант, калі трэба пакінуць, ну, па тыпу, паспець зарабіць штосьці перад чымсьці. Ну, складана вам зараз патлумачыць, калі ў рэцэпт не глядзець. Вось. З котлеткамі значна прасцей, то бок, ну, я па тыпу раблю з тым тэмпам, якім раблю, правильно? Я з вамі паспяваю размаўляць. Усё густая гэтая война без дура. Ну, вядома ж, ніякай вайны не было за дранікі. Так, невялікі путч дранікавы.
Аккурат вось сёння дранікі гатаваў, 5 штук атрымалася. Бульба, соль, перец. Во, цудоўна. На сняданак так устаў, дранікі пасмажыў, дзень атрымаўся, правильно? Кайф. Я не ведаю, колькі часу, для мяне ўвогуле быццам бы ўсё імгненна праляцела, я не ўпэўнены. Мне падаецца, па адчуваннях я бы сказаў, што стрым нават і гадзіну не цягнецца. Але хутчэй за ўсё мы ўжо да 2 ляцім па часе, я нават не ўпэўнены. Я неяк так на расслабоне, ну, медытацыі нейкай, смажанай медытацыі аказаўся. У мяне мама рабіла такі налеснікі, а я зараз так, вышэй я згубіў паведамленне на якой адказ. Просто гатую нашай сям'і, закупамі я займаюся. Звычайна раз на тыдзень еду ў Lidl і закупаюся на тыдзень. Калі выкладваю на транспартёр свае пакупкі, ззаду становіцца і падпірае нехта, і табе дае паўметры на тую кіпу. Яны заўсёды размаўляюць па-расейску, бо ніколі такія індывіды не казалі па-літоўску. У мяне дзіўная сітуацыя, у мяне зараз на апошнюю котлетку мне не хопіць месца. Нават калі я гэтую здаравенную зраблю, мне ўсё роўна застанецца фарша на яшчэ одну котлетку. Так што у нас можа быць патэльня адной котлеткі. Гучыць як назва для кіно. Патэльня адной котлеткі. Блін, мне яна, бачыце, якая яна мягенькая, яна нейкая незвычайна, я не бачыў, каб у мяне так атрымлівалася. Яны максімальна нежныя такія. Я спрабую нейкі кшталт зрабіць, але мне падаецца, атрымаецца як атрымаецца. Будь там, калі ласка, будь добрай котлеткай. Працягвай такой быць, усё на месца. Што рабіць з апошняй? Тут літаральна вось на одну котлетку, можа быць на паўтары. Ладно, няхай яно будзе як ёсць, зараз я накрыў, гэта толькі рукі змыю, у нас будзе ўсё ж такі патэльня адной котлеткі. У драніках задзёбваю іх драць. Ну, гэтае самае. Ёсць варыянт для гэтых самых, для лянівых, заўсёды ёсць міксер. Тыпу, я разумею, што яно будзе не крупная тарка, ось, не атрымаеце вот такого эффекта. Але калі вы лянівы чалавек, як я, то гэта, ў прынцыпе, можа быць вашым рашэннем, і вы можаце лепей есць дранікі часцей, чым не есць іх і спрабаваць зрабіць іх ідэальнымі, правильно? Гэта працуе, у прынцыпе, для любой справы, якой вы ў жыцці. Не абавязкова спрабаваць рабіць штосьці ідэальнае. Галоўнае проста зрабіць, каб вам было ў кайф гэта. Так, у школьныя часы сачыў за сваімі рэкордамі. Дранік файны мог спякчы за 20 хвілін. Не халеры ты. Блін. Я ў школьныя гады максимум масла на хлеб намазваў. Так, давайте яшчэ масла дададзім і потым накрыем. Оп, ну там. Зараз яно растопіцца, і я накрыю. Нормально, в принципе, хопіць. Масла, ты там топішся? Топіцца. Цудоўна. Блин, чаго б яшчэ з'есці? Ну, вы бачыце, які стрым. Дарэчы, стрым-то добра, а вадзічкі хто будзе піць? Чат. Чат, пейце вадзічкі. Гідрацыя гэта добра. Так. Яшчэ одну штуку забыўся. Не, пачакайце-ка, рана. Я не гэта збіраўся. Зараз у мяне ўсё паляцеў план. Зараз. Я масла трошки даць яму размеркавацца, а то яно тапілася там, пакуль я яго чакаў. Зараз я вады пап'ю. План быў, што я, калі гэта пастаўлю, я пачну варыць макарошкі. Але макарошкі, я думаю, лепей ўсё ж такі я буду не паралельна, таму што з тым, як у мяне ўвага размеркавана паўсюль, я лепей ўсё ж такі іх асабіста прыгатую. Думаю, можа нават на стрыме, то бок, ну, добра смажым, правильно? Чаму макарошкі не прыгатаваць? Будзе адразу і гарнір. А то гарніра ніякага няма. Падаецца, ніякага няма. Ага, мне вось у краму ісці, а то я таксама абсмачным усё думаю, з'ем там кебабца. Ну, галоўнае, што смачна, правильно?
больш як ад Ікеі. Мне падаецца, у нас палова пакою ад Ікеі. Калі не большая частка, мне падаецца большая частка ўсяго у нас ад Ікеі, па сутнасці. Ось, літаральнае абсталяванне. Файна атрымоўваюцца дранікі на бурачнай тарцы, дарэчы, такія больш грубыя. Ну, вось каму як падабаюцца. Калі крупная, я так разумею, калі крупная тарка, то якраз такі прыкол з тым, што у цябе вось гэтай кавалачкі, як бы край драніка, яна падсмажваецца лепей, у цябе корачкі такая атрымліваецца для гэтага. А калі хочацца проста смак дранікаў, па тыпу, хочацца пахутчэй, то ты міксерам проста і ўсё нафігачу. Калі у вас не здаравенны міксер, канешне, такі по типу как комбайн здаравенны. Ось у ідэальна, канешне, ручны просто міксер, які можна просто як гэта, ну, ручны карацей міксер. Ось гэта ідэальна. А дзе зроблена напісана? На Made in Bulgaria. Болгарскія Ікея карацей. Водичка, это добро. Пейте водичку. Так. Что тут у нас? Як думаете, яны... О, яны плотненько. Ух ты ж, поглядите, якія прыгажуні, а. Зараз астатнія будуць значна менш прасмажаныя, але ўсё роўна не вы поглядите. Поглядите на іх. Мне падаецца, гэтая партыя нават больш прыгожая, чым папярэдняя. Тут проста адзінае, што памер у мяне... А, ну вось першы я пайшоў. В прынцыпе, чаго я чакаў. Так, вось так, вылазь. Во, гэты залацісты малатнікі. Вось гэта самы наш будзе дзіўны, здаравенны. Я паспрабаваў проста ўпіхнуць яго як мага больш. Гэта блінчык уже карацей. Вось гэта у нас ужо блінчык атрымаўся вось тут. Можа мне зараз узяць і піхнуць уже гэта вольнае месца рэшту? Альбо цэлую патэльню літаральна пад одну котлетку пасмажыць. Калі так прыкідваць, не, мне падаецца, не влезе. Нават калі я вельмі паспрабую, там дзве котлеткі атрымліваюцца. Так. Ну, не, давайте просто не будем придумывать, просто просмажем тое, что есть, и просто особисто зробим две котлетки, может быть, там одна-две отрываются. Так, у нас с Болотной Федерацией, але форма у 1.1. Ну, это же кейс, стандартизация, вот это все, так что оно будет однульково. Даже тут трошечки. О, котлетки. Ням. Доброго дня тебе, Ляпус. Давай. Ну так, гэта самае, алкаголь уже не выкупляць пасля 8. Ну так, часу, гадзіннікі кудысьці кінуў. Ён упаў з рукі, я яго адклаў. Так, бягі. Добрага табе дня, Ляпус. Так, план такі. Яшчэ, ну, агульна, у нас же ж новая дадатковая рэч будзе, хутчэй за ўсё, можа быць у наступным месяцы дзесьці планаванне, трэба нешта карацей з гэтым рабіць. На поўдні лепей загар, у сэнсе. Это тыпу у мяне паўзагар? Это пра... ты пра... Зразумеў, пра котлеткі такія. Я думаю, пра які поўдзень гаворка. Вось. Што я хацеў распавесці. Так вось, на наступны месяц у нас набліжаецца па краху, як мы будзем праходзіць Death Stranding другі. І справа ў тым, што у мяне ўсё яшчэ пытанне, што мне рабіць з другім Death Stranding, таму што ёсць праблемка невялікая. І калі я змагу яго гуляць толькі з PlayStation, тут увогуле без варыянтаў,
А калі я буду яго згуляць, то ў мяне няма карты захопу. Ось, так што прыйдзецца хутчэй за ўсё для таго, каб такія стрымы ладзіць. Яе стрыміць як бы можна адразу з PlayStation, толькі вось гэтых аверлеяў усіх, то бок той, што вы справа зверху видите, гэтага не будзе. І, напрыклад, аватаркі не будзе, альбо катоў паставіць вам немагчыма будзе проста. Таму, каб гэта ўсё наладзіць, я хутчэй за ўсё буду набываць картку захопу і будзем спрабаваць нешта, каб яно працавала разам усё, каб у нас была і дэстрэндинг, і адначасова і ўсё галасаванне засталося на месцы. Вось такой прыкладна глобальны план на будучыню. Калі не будзе карткі захопу, альбо я не паспею наладзіць, то я можа пачну стрыміць проста як ёсць, а там ужо буду адаптавацца. Паглядзім. Гэта рабануха. Пліта нахілена наперад, а масла сцякае на поўдзень. Лагічна. Дарэчы, што ў нас тут? Давайте паглядзім. О, як пахнець. Это які ж водар-то, Ну, падаецца, можна яшчэ трымаць. Можа быць, памяняць іх месцамі, калі ў нас рэальна на поўдзень усё сцякае масла. Давайте я карацей просто зраблю ператасоўку. Вось так, вось так. Ты ідзі ўніз. Амаль атрымалася. Атрымалася ў мяне. Вось так. Вось так. Зараз я яшчэ масла дадам і у нас будуць трошкі больш раўнаважна прасмажаныя. Ось, бачыце, масла, дарэчы, ну тут трохі бачна, бачыце, яно збіраецца тут. Яно збіраецца літаральна ад пакаёвай тэмпературы. То бок, яно тэмпература, на якой яно плавіцца, яно просто мізер. Оно просто бярэ да расцякаецца. Яно выглядае як масло, на самом деле... О, блин, вылилось очень. Давай, падай. Во. І калі на патэльню трапіла, адразу ж расцякло ўсё. Там кавалак. Ідзі ўніз. Плаўся. Ну, цудоўненько. Ну што, працягваем дэгустацыю, правильно? То што я тут стаю? Без справы. У мяне дилема. Я зараз разумею, што як другі дэстрэндинг на ПК выйдзе, я ж яго набуду. Але і стрымы хочацца паглядзець. Ну, як бы, я даволі доўга праходжу. Калі я яшчэ раблю гэты размеркаванні некалькі гульняў паралельна ідуць. Давайте-ка смакуем. Нягледзячы на тое, што папярэдні быў трошкі такі вадкі, ну, то бок, яго яшчэ вадкасць заставалася, усё роўна вельмі смачненька. То гэтыя ўжо прасмажаныя атрымаліся, як хацелася. Я праходжу даволі павольна. Вось, і праходжанне дэстрэндинга хутчэй за ўсё доўгі час, і я не ведаю, які ён, але калі ён пабудаваны хаця бы прыблізна як першы, то давайте даем, а то я з поўным ртом размаўляю. Дэгустацыя з віном, на жаль, алкаголя ўвогуле ў хаце няма. Смачно. Я jeszcze воды налью. Что я распавядаў там? Про дэстрэндинг. Дык вось. Калі другі дэстрэндинг пабудаваны хаця бы прыблізна як першы, то гэта значыць, што там будзе шмат момантаў, калі мы будзем просто падарожнічаць, ведаеце? А это, па сутнасці, уключыць стрым і сядзець
пра сваё думаць, трындзець. Гэта прыкладна падобна на зараз не спадабаецца арыгане гэтае параўнанне, але падобна на трэцюю персону. Па сутнасці, каб атрымліваць задавальненне трэцяй персоны, трэба было бы проста уключыць, нешта праходзіш сабе, трыкаеш, і яно на фоне як бы атрымліваецца. Вось. У персоне адзінае, што трошкі больш патрэба ўвагі на тое, што ты робіш. Вось. Death Stranding першы праходзіўся проста, ты павольна ідзеш і атрымліваеш задавальненне ад гэтага вайба, скажам так, ад гульні. Але я скажу, што трэця персона не вельмі ўдалая. Я гэта ўжо казаў. Калі вы паглядзіце стрыма, я быў, у прынцыпе, задаволены ёй у працэсе, таму што мне было чаканне, мяне падсцёгвала наперад таямніца гульні, скажам так. Я думаў, што нешта будзе гэткае. У выніку яно як бы я атрымаў тое, што жадаў, але не ў поўным памеры, якога я чакаў, скажам так. І ў выніку канцоўка не купіла мне агульнае ўражанне, хаця ў працэсе і, ну, як эксперыенс было даволі прыемна. Толькі мне падаецца, трэця персона ўсё роўна састарэла зараз маральна. І ўжо нават яе рэмейк не вельмі дапамагае старой гульне, скажем так. Не праблема. Параўнанне не спадабалася. Death Stranding падабаецца, хаця я доўгі час думала, што гульня не зусім мая. Ну, Death Stranding, яна файная, і я складана прадаць, ну, у мяне заўсёды праблема, калі я тлумачу людзям, спрабую, як бы, скажем так, прадаць Death Stranding, як бы, як ідэю па тыпу, што ім спадабаецца гэта гульня. У мяне заўсёды праблема, таму што як бы людзі, якім не падабаецца гульня, яны, звычайна, нават калі не гулялі ў яе, яны кажуць, што па тыпу гэта гульня сімулятар хадзьбы. Я чуў гэта ад людзей, з якімі размаўляў, і тыпу, ну, а што такога там? І ведаеце, што такога ў Death Stranding складана патлумачыць, таму што, ну так, гэта сімулятар хадзьбы. Гэта найлепшы сімулятар хадзьбы, які вы калі-небудзь убачыце. Вам будзе цікава рабіць кожны крок у гэтай гульні. Вам будзе цікава ў ёй хадзіць, вам цікава будзе назіраць за асяроддзем, вам будзе проста прыемна ў яе гуляць. Вось што вы атрымаеце Death Stranding. Вы атрымаеце сабе таямніцу, вы атрымаеце сабе сюжэт, вы атрымаеце сабе персанажаў, вы атрымаеце сабе кіно, вы атрымаеце сабе добры эксперыенс. Пры гэтым гульня гэта ўсё яшчэ сімулятар хадзьбы. Ніякай хлусні тут няма. Гэта літаральна сімулятар хадзьбы. Гэта гульня, у якой вы будзеце жадаць хадзіць, і калі ў вас будуць адбывацца бойкі, вы будзеце не жадаць, каб гэтыя бойкі адбываліся ўвогуле. Вось, гэта рэдкі выпадак, калі такое ўвогуле бывае. Той момант, калі вы любіце хадзьбу. Так, у нас засталося літаральна вось гэтая незразумелая, якая нікуды ў нас не пайшла. Давайте яе ўжо даробім. Слухайте, я не ведаю, падаецца, ўсё ж такі будзе адна котлетка, літаральна. Тут можна было бы нешта яе раздзяліць, тут нешта наскрыпсці яшчэ па сусеках. Гэта можа быць самае доўгае смажанне котлетак, які вы можете сабе ўявіць. Стрыма у нас хутчэй за ўсё ўжо амаль 2 гадзіны ідзе, я не ведаю, у мяне таймера няма. Вось, можа быць, і магу яго адкрыць, але я зараз рукі занятыя. Вось, і мы ўвесь гэты час смажам котлеткі. Я ўвогуле нікуды не спяшаюся. Пасмажылі іх добра. І сімулятор будавання дарог, так, і трошкі медытацыі. Так, усяго. І вы, як бы, вам прыемна бачыць персанажаў, якіх вы ўжо бачылі. Нягледзячы на тое, што яны не тое, каб шмат вам расказваюць. Яны проста, ведаеце, гульня тэрапія ў некаторым сэнсе. Не ведаю, вы проста як нават не ведаю, як вы проста існуеце ў ёй. Вось і ўсё. Блин, нейкая здаравенная котлетка. Не, давайте мы ее разделим еще ж таки. Ось так зробим. Так. И зробим просто 2 асабістыя котлетки. Будут 2 маленькие котлетки заместо одной великой котлетки. У нас гэта самае адпачкаваліся котлетки одна ад адной. Я там уже накидал. Колькі я там накидал. Я нават не бачу. Для мяне гульня стала менш цікавай, калі далі транспарт. Што мне падабаецца, тое, што транспарт вам не дапамагае ў гэтай гульні. Вам дарогам, ну, то бок для перасоўвання па лакацыям вам дапамагае транспарт, калі у вас ёсць дарогі, а калі у вас дарог няма, шчыра на нагах зручней за ўсё. Вы можете прайсці там, дзе транспарт праехаць не можа. Вось, і такім чынам шлях у вас займае трохі даўжэй, але вы ў выніку дастаўляеце груз як бы больш зручным чынам.
Я не ведаю нават, як гэта патлумачыць. То бок вам як бы зручней быць не на транспарце. Калі вы ўжо не пабудавалі поўнасцю сістэму там дарог сабе і не зрабілі сабе самае крутое, што можна зрабіць, гэта ўвогуле, як яна там, як не фунікулёр, як яны называюцца, карацей, канатная дарога. Вось. На канатнай дарозе вы можете насіцца, вось гэта самая моцная штука ў гульні, якую вы можете толькі пабудаваць, тады ўжо, калі вы жадаеце яго будаваць, калі вы не жадаеце, вы яе сабе просто не будуеце. Так што, ў прынцыпе, у вас шмат варыянтаў, шмат варыянтаў, як вы можете гуляць, і гэта атрымаецца ваш эксперыенс. Гэта гульня, у якой няма сэнсу ў нейкай меце, у тым, як правільна ў яе гуляць. Гэта мне вельмі падабаецца. Ой-ой. 1.47. Ну, вось, мы наближаемся до 2 гадзін. Мяне вельмі ўразіла, наколькі файна гульня пайшла на негульнявым ноуце. Ніякіх стогнаў, як Unreal Engine 5. Так? Пры гэтым рухавік выкарыстаны, які у гэтым самым, у першым Death Stranding выкарыстаны той же самы рухавік, зменены трохі, але той же самы рухавік, які пайшоў у Horizon Zero Dawn. Гэта рухавік, яго моцны бок, дарэчы, гэта заўважна ў гульнях, яго моцны бок гэта прамалёўка ландшафта, вялікай тэрыторыі ландшафта. Ён гэтым моцным, ён добра з гэтым спраўляецца, ён дрэнна спраўляецца з камернымі, вельмі падрабязнымі лакацыямі. Таму ўсе лакацыі, якія камерныя, яны максімальна камерныя. Шматпакаёвых штук няма, у вас ёсць толькі адзін здаравенныя залі паўсюль. У вас вялікія памеры ўсяго. Гэта таму, што гэты рухавік так зроблены. Ён разлічаны пад вось такія рэчы, і Death Stranding не самым аптымальным чынам яго насамрэч яшчэ і карыстуе, то бок ён мог бы быць яшчэ больш эфектыўным, таму што Horizon Zero Dawn можа сабе дазволіць некаторыя рэчы, хоць і яму ўжо складаней там рухавіку даваць рады ў закрытых пакоях. Вось, але Death Stranding увогуле гэтага пазбягае. І я вам скажу, на выхадзе, калі Death Stranding выйшаў, ён вельмі дрэнна ў яго працавала гэта. Ну, то бок ён тармазіў. Проста яго потым аптымізавалі і аптымізавалі. Так, оно масліца разлілася. Яно ўжо, я не ведаю. Вось у гэтым стане, яно по типу, яно было маслом, і яно масла, так, у цвёрдым стане, правильно? А алеем, яно же таксама і алей, што ў нас перад намі? Таму што ён таксама раслінны. Гэта па сутнасці літаральна, з чаго ён там зроблены? Вось, сланечнікавая, не ведаю, карацей. Карацей, зроблены з расліны, так, і гэта па сутнасці, калі патрапіла на патэню, па сутнасці мы маем алей. Так, то бок атрымліваецца у нас масляны алей. Не задумваўся над гэтым ніколі. Ды я неяк усё адно паўсюль на матацыкле езджу. Матацыкл зручны, калі ў вузкія месцы ты еш. Праблема адзіная, калі ты на камяністай тэрыторыі, твая паездка на матацыкле выглядае трохі дзіўна, ты такі робіш дыш, бум, чк, тінь, бум. І оно, карацей, вось так ты просто катаешся па ўсей гэтай херне. Вельмі дзіўна, ты не можаш разагнацца дзесьці. Ты бы не на матацыкле едзеш, а просто ў сімулятар пінг-понга гуляеш. Ну, вось такі. Вельмі дзіўна. Які гэта топленае масла? Добра. Тады гэта, але гэта масла, альбо гэта ўсё ж такі алей, калі яно растапілася. Ну, у нас цэлая, ось, у нас котлетачак ёсць. Ну, вы паглядзіце, ацаніце працу, ацаніце, я вам бліжэй спецыяльна. Няхай вам пах туды трапіць. Не, ніжэй. Оп, вельмі складана кантраляваць гэта. Піў-понг, ну, толькі гэта на матацыкле. Масла, бо яно мае жывёлкавае паходжанне, а алей расліннае. А яно ўсё ж такі па тыпу жывёлкавае. Мне падавалася, што не жывёлкавае. Мне падавалася масла, якія мае расліннае паходжанне. Ну, мне спецыяліст падказвае, што расліннае. Не расліннае, жывёлкавае паходжанне. Окей, ладно. Не спойлер, але крыху спойлер. Бла-бла-бла. Добра, ну гэта не зусім спойлер. У другой частцы з транспартам усё крыху лепей, калі ў аглядах не хлусіць. І гэта і добра, і дрэнна. А транспарт просто ніколі не быў, для мяне ніколі не быў важнай часткай Death Stranding. Таму я не думаю, што гэта хоць неяк паўплывае на мяне. О, блин. Адзін мінус нізкай пліты, ну, увогуле, кухні, яна для мяне нізкая, я зараз рукі расцягваю, каб вы разумелі.
Я вельмі наперад нахіляюся, і мне трохі незручна, у меня трошки спіна зацікае. Яна літаральна нізкая вельмі для мяне пліта, і ўсё знаходзіцца даволі нізка для майго росту высокага. Раслінная трошки каларыйней, але вяршковая лупашыць халестэрын, таму я за алей. Угу. Намана, я вось апошні заказ выконваў, дастаўка антыматэрыяльнай бомбы, амаль не пашкодзіў. А гэта табе зусім не падазроны чалавек яе перадаў, так? Гэта вось гэтая дастаўка была. Зусім не падазроны чал. Просто нам дзесьці завалялася бомба ў іх на складзе. Ну што ў нас? Я, можа, магу падвялічыць тэмпературу. Масло тут яшчэ ёсць, я буду маслом карыстацца тым, што засталося яшчэ на патэльні. Таксама на гэтым моманце. У вас наперадзе, гэта ж не дадатковы квест, гэта асноўны. У вас наперадзе чакае яшчэ шмат чаго. А у вас яшчэ ўсё наперадзе. Трошки вам зайздрошчу. Я праходзіў першы дастроўнік раза 3. Але вырашыла, што я яшчэ не ўсё набудавала, таму загрузіла папярэдняе захаванне. Ну, окей, таксама варыянт. Скажем так, ты яшчэ не дабралася да таго моманта, каб сюжэт далёка цябе завёў. Ты яшчэ, як бы, могла бы спакойна яго рабіць, па-мойму. Калі я зараз памяць мяне не падманывае, то, па-мойму, яшчэ нармальна туды перадзе чакаю вас. Не, іншы, далей па сюжэце. Як вы памятаць. Просто ёсць два моманты, калі ты бомбу нясеш. Адзін дадатковы квест увогуле. Ну, па тыпу, яго можна і пасля праходжання гульні атрымаць, па-мойму. Расліннае з печывам не надта смачна, а сметанковыя, калі добрыя... ну гэта магільшчыкаў. Так, што у нас увогуле? Цудоўна. Калі я амаль дасмажыць, давайце насамрэч займацца гарнірам. У нас гарнір увогуле не гатовы ніяк. Вось, у нас тут яшчэ засталося паніровачкі. На жаль, нікуды яна не пойдзе, няма куды. Ось, зараз мы гэта яшчэ прыбяром. Масла нам таксама не спатрэбіцца. Яму тут. Окей, я малайчына. Трохі масла ўпала. Так, масло у нас отправляется у холодос, а то я думаю, что он тут плавится мне. Сюда. Я уже прагаворваў гэта, але я буду паўтараць, таму што зноў жа ёсць людзі, якія толькі дадаліся. Давайте, што ў нас увогуле па планах. Тут на падлозе трошки масла ўпала. Вось. Што па планах? На наступным тыдні мы будзем гуляць у асноўным у The Hunters. У аўторак мы будзем гуляць у Cyberpunk 2077. Ён даволі доўга быў у спісе і нарэшце ён перамог. У пятніцу мы, як звычайна, гуляем у той, што перамагае у спісе, у галасаванні вось тут, калі я правільна пальцамі паказаў. Вось, вось так. Вось так. Вось тут. Не, вось, я правильно трапіў. Вось у гэтым галасаванні. Што у нас трапляе топ-1? Падабаецца мне камера. Наяўнасць камеры трошкі дае пэўныя магчымасці. Я магу хоць рукамі у мяне што рабіць, паказваць, і свае плюсы ёсць. Па Disco Elysium. Па Disco Elysium у нас амаль гатовая версія, хоць яна хутчэй за ўсё будзе маленькая, адносна маленькая. Мы хутчэй за ўсё выпусцім тое, што у нас і ёсць, і пакінем ўсё ж такі крупныя дыялогі, якія ў нас зараз у працэсе, лепей пакінем на наступную версію, таму што чаго нам чакаць наступнай версіі, калі можна даць тое, што ёсць зараз, правильно? Вось, па агучцы. Займаемся агучкай, ужо спалілі, раз спалілі, да, ўжо чаго хавацца, правильно? Пасля агучкі Самурая Чамплу зараз працуем над агучкай Дандадана. Агучка Дандадана яшчэ, як бы як агучка не пачалася, але рэплікі падрыхтаваныя, пераклады падрыхтаваныя. Вось, і мы гэта ўсё будем адправляць, ну, пачынаецца працэс літаральна, можна сказаць, наступны тыдзень ужо, калі мы будем пачынаць саму агучку канкрэтна, то бок людзі ўжо пачнуць пісаць, магчыма, на наступным тыдні. Вось.
Агучваем пакуль першы сезон. У нас ёсць набор людзей, якія яшчэ з самурая Чамплу, частка людзей. Паспрабуем больш маленькай камандай зрабіць, таму што тады чакаецца, што ад гэтага будзе хутчэй працаваць. Наша праца пойдзе хутчэй. Ось. Таму што праблема 20 чалавек у агучцы гэта цудоўна, але ёсць свае мінусы з-за таго, што ва ўсіх розныя расклады, ва ўсіх розныя магчымасці агучваць, і таму удзельнічалі усе тыя, хто жадаў. Усе, хто жадаў, і атрымлівалася так, што галасы на некаторы голас прэтэндаваў нават некалькі чалавек. Ось. Такая штука. Як бы падбіраць тады людзей пад пэўны голас прасцей становіцца. Але ў той жа момант адваротным бокам гэтага стала тое, што патрэбна знайсці момант, калі расклады людзей супадаюць, або калі чалавек не можа рэгулярна прыходзіць на агучку, то ў выніку рэплікі ад яго затрымліваюцца, хоць ён ідэальна падыходзіць па голасу, яго амаль незамянімы, але ён проста не можа з'явіцца. Вось, гэта можа расцягваць працэс у часе. Дадана паспрабуем зрабіць хутчэй, але там як атрымаецца, мы эксперыментуем, пакуль вучымся, мы не такія дасведчаныя, як, напрыклад, камбэк альбо вожык, мы не можам проста ўзяць ды лупануць. У нас проста гэта ўсё пакуль займае шмат часу. Я думаю, што нас трымаецца паскорыцца, і мы будзем нават больш актуальна і больш своечасова выходзіць. Паглядзім, як гэта атрымаецца. Вось. Я эту доставку ад непадазронага я бегам выконваў. Там было небяспечна вельмі момант. Ты на моманце з мамай. Ага, зразумеў, так. Бомбу я там, дарэчы, не памятаю у тым прамежкі часу. Ладно, гэта даўно ўжо было, я, можа, просто забыўся. А чаму Кіберпанк 2077 застаўся ў спісе? Ага. Хутчэй за ўсё з таго, што я яго забыў прыбраць. Я яго прыбяру ўжо пасля стрыма, таму што тут котлетка размажецца. Можа быць, я прыбяру ў працэсе, пакуль гэты самы. Я, дарэчы, я ж малайчына. Вы разумелі, вы бачыце, як ачмурэна зараз закіпае вада для макарошак, Вось. Зараз будзе. Так, мне патрэбна рондаль. Мне ўсё яшчэ патрэбны рондаль. Ага. Я зразумеў. Не, ведаеце што? Зараз пачакайце-ка. Окей, як вызначылася толькі што секунду назад, у нас ёсць грэчка. Але ведаеце што, раз уж мы пачалі, раз панеслася такое, то мы ўсё ж такі будзем рабіць. Малавата будзе. Так, мы ўсё ж такі будзем варыць макарошкі. У нас, як аказалася, ёсць грэчка, і пра яе мы ўжо нахрен увогуле забыліся. Нечаканая такая штука схавалася. Это было я шчыра, я такі, грэчка. Я шукаў, калі што рондаль іншы, той рондаль, які я шукаў, і зараз грэчка знаходзіцца. Такая нечаканка. Кіберпанк 2077 прыбяру, як толькі дык адразу. Давайте. Мне падаецца, гэтай котлеткі ўжо гатовыя. Я пакуль трындзеў. Я думаў, зараз буду паралельна трошкі рабіць, але ў выніку гэтай котлеткі ўжо гатовыя. Можна выкладваць. У выніку ўсё ж такі яны дачакаліся. Так. Давай-ка ты ў 0. Тут горача. Так, не падай. Цішэй, будь тут са мною. Я, ў прынцыпе, добра было бы на маленькую паставіць камфорку. На вялікай граць такое сабе. Зараз дайце-ка момант.
Так. Не, пачакайце-ка. Рэжысёр сказаў, што гэта самае неправільна стаўлю карацей штукі на экране зараз. Парады ад рэжысёра зараз былі. Так, я спадзяюся, што будзе бачна. Вось так. Во, нормально. І у нас зараз дагэтуль на патэльні смажылася 20-ка у нас, а зараз у нас будзе карацей у рондалі просто варыцца. Вось. На Broken Sword 1 адпраўляецца 1000, дзякуй вялікі. Я не ведаю, колькі нам макарошак патрэбна, я не думаю, што вельмі шмат, таму што у нас іграчка ёсць. Але не вельмі шмат, на мой погляд, гэта можа быць вельмі памылковае. Так, мне бы чым-небудзь яшчэ чым накрываць. У памерах вось гэта правільна палісці. Так. Як я трапна, а? Ну, ай. Ось, нормально. Так, што я расказваў? З кіберпанкам. Я забыўся яго проста прыбраць са спіса, я тады яго не адзначыў, хутчэй за ўсё. У пятніцу я забыўся яго адзначыць як пераможцу у той момант, і таму яна ўсё яшчэ там у спісе. Я яе ўжо прыбяру пасля стрыма. З кіберпанкам я ўжо расказваў, але даволі смешны момант атрымаўся. Кіберпанка я усталяваў у той жа момант, калі ён там вывіўся ў лідары, а гэта было, можа быць, год назад, дзесьці такое. І ў выніку я пакінуў яе на кампе і чакаў, пакуль яна пераможа, таму што яна даволі блізка была да перамогі. У выніку гульня і так і не перамагла на першым месцы, выпала ў рулетцы. Вось. І гэтыя самыя. Так, пераможца дос. Так, я вернуся да гэтага яшчэ. Так вось, я расказваў пра гэты сам, пра кіберпанк. І ў выніку я на год у мяне прастаяла кіберпанк, можа быць, на кампе. Я чакаў, пакуль яна пераможа, таму што думаў, што гэта вось адбудзецца. Я ўдаліў яе літаральна на гэтым тыдні, дзесьці ў сераду, можа, ўторак. А вось, як толькі я выдаліў яе, яна адразу ж трапіла ў нас у рулетцы і адразу перамагла. Вось такая вось штука. Таму гульня літаральна проста прачакала шмат часу, каб толькі быць выдаленай і адразу ж быць усталяваны назад. Так. Апошняя пераможца, так, 9 Original Sin 2. Так, на жаль, я просто забыўся дадаць Кіберпанк 2077 у пераможцаў, таму яно ўсё яшчэ ў спісе. Ну, гэта моя памылка, забыўся. Закіпаць яшчэ будзе, нормально. Нормально, у нас сейчас яшчэ ёсць чат. Я думаў, я баяўся, што я занадта хутка пасмажу котлетки. Я думаю, можа быць, у нас атрымаецца, я не ведаю, за гадзіну, за паўтары, і мы ў выніку вельмі хутка скончым. А хацелася проста пабавіць яшчэ час, і гэта было бы занадта, калі б я гэта скончыў літаральна на першыя паўтары гадзіны. Гэта было бы трошкі перабор. А ў выніку у нас атрымліваецца 2 гадзіны, і яшчэ наверх будзе. Зараз я пакуль пагрэю, просто закіну макарошкі, гэта ўжо часу пройдзе. Вось. Па гульнях увогуле, як у нас увогуле па перамогам, у нас даволі актыўна прасоўваецца, ўсё яшчэ прасоўваецца цывілізацыя 4. Я думаю, можа быць, зладзіць яшчэ серыю як бы па цывілізацыі 4. Я ўвогуле, як бы, каб вы разумелі маю логіку ўвогуле ў гэтым, я выкарыстоўваю гэты спіс, каб зразумець, што цікава вам яшчэ. То бок, не толькі каб мы гулялі ў тое, што цікава мне, а каб мы гулялі яшчэ ў тое, што цікава вам, і мы спрабавалі розныя гульні. Вось, калі я бачу, што адна гульня па нейкая пэўная прасоўваецца вельмі актыўна і вельмі часта, то гэта гаворыць мне пра тое, што вы зацікаўлены гэтай гульняй, мы можам яе пагуляць, як бы пабавіць разам час канкрэтна ў чым, што цікава яшчэ і вам, і мы ў выніку можам
калі яшчэ і мне гэта падабаецца, гэта ўвогуле шмуральна, у выніку мы ўсе выйгрываем ад гэтага. Вось. І таму, як бы, напрыклад, з Invincible, мне было супер цікава, то, што будзе адбывацца далей, і мы там 3 перамогі з Invincible было, амаль 1-1. У выніку цудоўна прайшлі гульню, вельмі спадабалася, крутая. З Invincible вельмі паўплывала, скажем так, на мяне. Ну, скажем так, як мінімум, яна як мінімум стылёвая, вельмі прыгожая гульня. Вось. Па Цивілізацыі 4, на жаль, у яе няма такога па тыпу сюжэтнага сканчэння, яна бесканцая, па сутнасці, свая гульня, і мы яе можам гуляць даволі доўга. Я з-за таго, што я яшчэ не гуляў яе даволі даўно, то ў выніку я як бы гуляю, я для сябе адкрываю гэту гульню па новай, напрыклад. Некаторыя рэчы я абсалютна не памятаю, як яны працуюць, і што варта рабіць у ёй, што карысней, што не карысней. Яна як бы адкрываецца для мяне па новай, бо я быццам бы гуляю яе так, быццам з таго, што я прыкладна памятаю з 6-й цывілізацыі. Гэта для мяне даволі цікавы досвед. Ось. А ці будуць яшчэ стрымаем па Дзюне, бо я нядаўна паглядзеў фільмы, і у мяне з'явіліся новыя пытанні для меркавання. Дзюну я бы шчаслівы быў бы пагуляць, проста пакуль я сам у яе не вельмі гуляю. Нягледзячы на тое, што я як бы там прасунуўся сам наперад, там ёсць шмат цікавага, гульня даволі, ну, мне вельмі спадабалася Дзюна, вось якая выйшла, Dune Awakening, выжывач, па сутнасці, у свеце Дзюны. Яна файная, проста я, калі ў яе гуляю, гэта звычайна, зараз я запускаю вельмі позна дзесьці, і вельмі раптоўна, і для сябе нават раптоўна. І трохі баўлю там час і выходжу. Ось. Я як бы не вельмі... Звычайна гэта ўжо моманты, калі я падстомлены ўвечары даволі позна. То бок я таму не знаходзіў моманта, калі я буду канкрэтна стрыміць яе. Калі будуць, то хутчэй за ўсё раптоўна стрымы. Мне там ёсць што парабіць. Я бы хацеў сабе базу больш прыгожую зрабіць, яе перабудаваць, напрыклад. У мяне ёсць арнітоптер палепшаны зараз, і я магу далёка ў глыбокую пустыню адпраўляцца і падарожнічаць там. Для мяне глыбокая пустыня ўсё яшчэ такое не зусім зразумелая штука, таму што мне падаецца, даволі рана ў цыкле гульнявым палез туды. Мне як бы нічога з яе не патрэбна. Я ўжо там зараз магу стабільна знаходзіцца, але ў мяне, напрыклад, няма... Туды самае лагічна, для чаго туды адпраўляцца, гэта здабываць спайс. А спайс я нават, хоць і здабуду спайс, мне няма чаго з ім зараз рабіць у гэты пэўны момант у гульне. Вось, таму я, ў прынцыпе, магу проста спакойна галоўную сюжэтку рабіць і потым ужо адпраўляцца ў глыбокую пустыню. Вось. Але так, там ёсць што паабмеркаваць, цікавы сусвет і цікавая гульня сама па сабе зроблена шмат чаго. Вось. Ну, дарэчы, медыум цікавая таксама. Мы у пятніцу гэтую гулялі. Мы ўжо ў пятніцу гулялі ў медыум. Я не памыляюся, альбо ў аўторак мы гулялі. У аўторак мы гулялі ў The Medium, і ў пятніцу мы гулялі у гэта самае, у Divinity Original Sin. Было бы яшчэ файна, дарэчы, і з Divinity Original Sin калі-небудзь прайсці нарэшце. Другі. Першы я амаль прайшоў, па-мойму, амаль канцоўку паглядзеў. Потым я, па-моему, на ютубе просто доглядел и все, потому что я трошки не допрошел. Так, я ожидал бы соли додать. Там уже амаль закипело. Может, рановато навод. Пожакаем еще, нехай закипаем. Мы же никуда не спешаемся, правильно? У нас увогуле апошнія 2 тыдні вельмі крутыя подборки. Ну, по того, что выпадаю, то, что перамагае, вельмі файная ўся гульня. Яно як бы заўсёды нешта цікавае, і я просто не могу сказаць, што па тыпу вось гэта канкрэтна штосьці прям надзвычайнае. Дарэчы, чаго хацелася б яшчэ пагуляць, напрыклад, мне просто па жаданню. У мяне ёсць жаданне ўсё ж такі яшчэ хацелася б пагуляць у Hollow Knight. Мы там адчынілі толькі самую крутую здольнасць спасобнасці гульні. Мы можам зараз скакаць аб сцены, і за гэтага дынаміка гульні вельмі змянілася ў гэты момант. На жаль, мы далёка не прайшлі пасля гэтага. Ось. І, дарэчы, да Hollow Knight яшчэ одна рэч з Hollow Knight'ом жа. На яго ж выйшаў пераклад на беларускую. Гэта ўжо пасля таго, як мы гулялі, таму, в прынцыпе, мы можам у гэты самы Hollow Knight пабавіць час. Мне падаецца, нармальна можна ўжо закідваць солі. Ось, мы можам у Hollow Knight'е ў выніку пагуляць на беларускай з перакладам ужо. Каб усё гэта прайсці, дык вось
Я казаў ужо, у мяне ёсць, я нават у пэўны момант, калі я думаў, рабіў галасаванне, быў пэўны момант, калі я саставіў поўнасцю свой спіс гульняў, які я жадаў бы пагуляць альбо прайсці, каб у адным месцы быў. Гэта не проста віш-ліст у Steam, гэта віш-ліст на некалькіх платформах, плюс тыя штукі, якія я памятаю, што будуць хутка выходзіць, і яшчэ на іх старонак нават не было. Гэта было, ну, я збіраў гэта 1,5 гады назад, можа быць. І ў выніку у гульне у гэтай спіс у мяне атрымаўся Excel-ка на 10 350-400 пазіцый. У выніку таго, чаго хочацца пагуляць, шмат, усё гэта прайсці, я не ведаю, як прайсці. Так. Так, оно уже закипело, давайте трошки подзнизим. Зараз оберу, пока оно там не выкипело. Давайте. У нас на выбор несколько видов макарон. Какие бы мне хотелось. Давайте вот такие. Там отшинины есть. Чекайте там. А ці жадаю я их? Не, я не жадаю. На жаль, не жадаю. Я вот это жадаю. Так, это, конечно, все добро. Не выкипай, калі ласка, пакуль я читаю, колькі у тебе хвілін трэба. А где колькасць хвілін? Можна, калі ласка, просто колькасць хвілін, колькі тебе говорить? 6 хвилин. Ось нормальные 8 хвилин и 6 хвилин аль денте. Давай. Знову реклама буде. Блін. Трохи надорвал. Не дало. Не надрывайся. Оставайся нормальным. Ну, короче, я кричу. Добро, закидываем. О, ну трошки. Я думаю, яшчэ больше. В принципе, у нас гречка есть яшчэ. Не, давайте один раз сыпанул, как успокоить душу, что я не досыпал. Это литерально просто... Так, крышечку додать, такой просто плюп. Так, это покидаем. Бо, як оказалося, гречка есть. Тут як бы у макарошках не вельмі неабходнасць ёсць, але я ўжо неяк накіраваўся, што мне облом такі. Давайте, виделец. Не. Так, не, так, не. Новую возьму. То я уже облизывал. Унизі ліворуч написано, ну я вось не заўважыў. О! Я з сабой уцягнуў падарунак. Так. Медиум и без мяне вы дотягнете, или буду традиционно просовывать что-нибудь обскурное. Не, ну блин, а медиум, как выдача нападенница. Hollow Knight, коли нам просовують один твар, з Divinity Original Sin 2 я знайшла собі Орегано. Ну, у гэтым, як бы, і так сама ідэя галасавання была. Ну, як бы яно не толькі вас прымушае прасоўваць штосьці групай, але калі ёсць хтосьці, групоўка, скажем так, людзей, якая прасоўвае штосьці разам, то ў выніку прасоўваць лягчэй, у разы лягчэй, у некалькі разоў лягчэй. Таму гэта, скажем так, не абавязковая стратегія для, скажем, калі мы будзем казаць аб галасаванні як аб гульне, то гэта не абавязковая стратегія для выйгрыша, але ўсё ж такі яна спрашчае вам, ну, як бы спрашчае гэты працэс. То бок вы не будзеце ў адзінку па крыху лезці на гэтую гару, вы у некалькі чалавек это значна хутчэй зробіце, у некалькі разоў хутчэй. Вітаю, хамяк. Так, гатуем, і мы насамрэч амаль скончылі, мы насмажылі катлетак ужо. Мы гатуем гарнір.
наверх просто ўжо да гэтых котлетачак. Вось. І чакаем, па сутнасці, дагатуем, і ўсё, нам гэтым будзем магчэй за ўсё скончваць. Так, яны там нешта, я пакуль тут затрындзеўся, я нешта не заўважыў, як яны тут ускіпаць пачалі, давайте перамешаем іх яшчэ раз, каб там не папрыліпалі нідзе. Я, калі што, я не магу нахіліцца і паглядзець, як там нармальна, мне прыходзіцца ухіляцца ад этой самай, я ўжо казаў. Кухня для мяне даволі маленькая, я ухіляюся ад выцяжкі, якая перада мной, і ў выніку гэта выглядае прыкладна, я назад адкідваюся проста і спрабую вось там вось здесь зрабіць, гэта прыкладна так і выглядае. На DVI Original Sin 2 адправляецца 9500, дзякуй вялікі. Хуткасць, сацыяльны канструкт. Так, мы нікуды не спяшаемся, наадварот файна, мне падаецца, колькі мы ўжо? 2:20, не халеры сабе мы доўга гатуем. А яшчэ будзе кукінг-стрым? Калі нагаласуеце, то я, можа быць, падумаю. Я не магу вам абяцаць, і па тыпу, вось мы будзем накладна. Гэта быў эксперымент, насамрэч, сам па сабе, гэта не толькі у нас будзе рэгулярная, скажем так, рубрыка. Вось. Гэта цікавы досвед для мяне, гэта шмат было падрыхтоўкі ў тым, як ўсё расставіць на кухні, як гэта ўвогуле можна лайф, як бы стрымненькі праводзіць. Я спадзяюся, атрымліваецца добра, але я ў той жа момант не ўпэўнены, што як бы я бы хацеў гэтым займацца па тыпу кожны дзень. Кожны дзень можа, але калі падумаць, чаму бы не, можа, чамусьці новаму бы карыснаму навучыўся, а не толькі ў гульні гуляць, правильно? Гуляць трэба умець. Гэта вам не, прадзёўбваць вось макароны, пра якія вы трындзіце тут. Так. Затрындзеўся. У прынцыпе, я так-то... Ну ладно, это ўжо ўсё згублена, так што... Яна яшчэ проста не дагатавана, яна яшчэ... Я ж час не засёк, я ж... Вы разумееце, наколькі я разумны, так? Я нават на гадзіннік не паглядзеў, калі я закінуў іх. Ці я захоўваюся? Не. Так, сочым. Каб яно не збегла нахрен ад нас, а то гэта вельмі хутка адбываецца. Я літаральна такі проста гляджу, літаральна, яна ж затрымка яшчэ дзесьці ў мяне секунд, можа 10-15, вось на там, дзе я гляджу на экране. І ў выніку я бачу, як там закіпае, я вось чытаю чат і заўважаю літаральна, як на відэо пачынаю ўскіпаць макаронкі. І разумею, што нешта не так, але ўжо позна. Так, давайте мы просто прааткрыем. Гэта не вельмі зручна для таго, каб так зрабіць. Вось так зробім. Нормально. Но макарохі без вока, гэта складана ўвогуле. У 21 гледача макарохі без вока. Згубленыя макарохі. І ведаце яшчэ якая памылка? Я вось так вось стаіць у мяне, але насамрэч, калі я паставлю вось так, там ёсць нават выхад для пары, і яно бы лепей выходзіла, і тады бы яно не так перагравалася. Можа быць, зараз паглядзім, ці спрацуе гэты падыход новы. Выбачай, але права пісаць беларускай вельмі дрэнны. Ды не, пакуль у цябе выглядае вельмі ўсё файненька. Вось на гэтай выпадкі, я яшчэ каб школа не драпалася, заўжды пад посуд падкладаю сурветку. Індукцыя дазваляе гэты фін зрабіць. Ну, гэта не індукцыя. Бо з котлеткі паклікаў міньёна, які перамагае героя. Да і лёгка, блін. Я сам сябе перамагчы магу. Ну, падаецца, трошкі дапамагае. Пара выходзіць, яно трошкі балансуе, але як вы бачыце, пакраху ўскіпаем усё роўна. Я не ведаю, я на таймер не глядзеў, таму я хутчэй за ўсё буду проста на ўскідку правяраць. Яны ўжо амаль аль дэнте. У прынцыпе, я мог бы іх здымаць, але я яшчэ патрымаю трохі. 6 хвінул, так, 6 хвілін мінула амаль. Добра, гэта прыкладна, павінна быць 6 хвілін на аль дэнте, вось яно амаль аль дэнте зараз.
Так. У нас же яшчэ патрэбна будзе гэта ўсё прыбраць, але у нас і так і па часу нармальна атрымліваецца. Вось. Калі я ўжо дакатую макарохі, хутчэй за ўсё будзем скончваць, і таму што я не вельмі бачу сэнса як бы пакідаць, як тут я буду праціраць вось гэта, але яшчэ прыйдзецца пакуль дачакацца, пакуль оно астыне. Вось і памыць вось гэта вось усё. Зноў. Літаральна я просто так, ну, вокам так лінівым просто бягу навокал і такі гопа. У прынцыпе, ну так, яшчэ пару хвілін, хвілінка прайшла, можа яшчэ хвіліначку будзе гатова. Салатик, салатик нарэзаць. Так, пагляджу, што ў мяне ў халадосе ёсць. Па ідэі павінна быць усяго гатова, ну, хапае рознага на салатик, толькі я неяк маральна не гатовы салатик зараз нарубаць. Ось, хутчэй за ўсё абыдзецца без салатика сёння. Рабі фоткі ў твіттеру. Бляха! Пачаў чытаць. Ведаеце, карацей, першае правіла на кухні. Не чытайце чат, калі вы гатуеце штосьці. Я зараз яшчэ раз ліў, блін. Рабі фоткі ў твиттер, я таксама свае закінуў. Блін, фоткі. Да я не ведаю нават. Я можа быць, ужо гатовага прадукта, як бы зраблю фотачку, дашлю. Трэба яшчэ трохі падтрымаць, чтобы яны былі альдэнта. Яны ўжо альдэнта. То бок, яны ўжо па тыпу... Яны былі амаль, калі я паспрабаваў, дарэчы. Зараз яшчэ паспрабуем. Добрая думка. Давай-ка, трымайся. Яны, ў прынцыпе, ўжо нават не альдэнта, яны ўжо гатовыя. Давайте-ка яшчэ солі і дадзім ім хвілінку яшчэ пабыць там. Прев'ю для YouTube зрабіць. Ага, так ладно. Маеш рацыю. Таму фотачка будзе карыснай. І перамяшаем яшчэ пасля гэтага. Трэба было раней гэта зрабіць, ладно ўжо, калі паспелі. Ваду зліць яшчэ, ўсё гэта. У нас яшчэ трохі часу яшчэ ёсць што парабіць. Трэба толькі першы раз саліць. Ды не ведаю, мяне ў сям'і заўсёды салілі 2 разы. У пачатку перад тым як закінуў і ў самым канцы ўжо менш, крышачку толькі. Так, ёсць. Ну, в прынцыпе, я мог бы і здымаць ужо. Так, першае правіла, калі паставіў нешта на агонь, сядзі і глядзі. Вось яно так і ёсць. Я так варэнне з чырвонай парэчцы рабіў некалькі тыдняў таму, палова на пліце засталася. Непрыемна. В прынцыпе, давайте выключаць. Давайте выключаць, няхай яно даходзіць просто. Я потым ваду салью і гэта самае. Блин, можам пакуль все равно даходзіць яно. Я паспею памыць, я думаю, адразу. А то яно тут перашкаджае мне. Будзе зліваць, а я магу адразу гэта ўсё зрабіць. Вось, яно, блин, выкіпела 2 разы. Гэта ўсё з-за таго, што я чатку чытаў у кожны момант. Пры гэтым не тое, каб я бачыў, што яно там набліжалася і пачаў чытаць чатку. Не-не-не, яно такое, ну, нормально. Я пачаў глядзець чатку, і яно ўсё вылецела. Ну, як не ўсё, ладно, тут фігня насамрэч. Несур'ёзненька. Бывала значна горш. Я один раз, калі быў малым, не раз, некалькі разоў такое было. Я малым ставіў суп пагрэцца на пліце і забываўся пра яго, таму што сядзеў у кампе. Я ішоў сядзець у кампе далей, таму што пакуль бацькі не прыйшлі. Вось, я садзіўся за комп і, карацей, у выніку суп выкіпаў і выкіпаў па тыпу ўвесь. То бок усё, што там было, яно проста прышкварчэла да самой невялічкага рондаля, якім я гэта рабіў. Рондаля ў выніку кабзда наступіла, я літаральна яго ў пэўны момант прапаліў. Ім дзюрка была зроблена.
Каб вы разумелі, наколькі гэта ўсё дрэнна было. Які фарш? Гэта курыны фарш. Так. Зараз асноўнае у нас адчысцілася. Дарэчы, наконт гэтых самых губак розных. Ой, таксама такая вось у нас прыблуда ёсць, таксама адносна новенькая для мяне. Вось гэта наша губка. Каб вы разумелі, гэта проста сетачка такая вось. Яна не забружваецца ні халеры у адрозненне ад губкі. То бок, ну, звычайна губцы, это я паказаў з аднаго боку, вам не бачу ні халеры. Вось. Вось такая, гэта проста па сутнасці свая сетка. Яе фішка у тым, што звычайна у вас губка, вы некалькі разоў пакарысталіся, яна ўжо забілася. Вось, і як бы аддзірае яна ўжо, калі у вас нават такая як металёвая ёсць штука, я забыўся, як яна называецца. Вось, нават яна па тыпу забіваецца, і там тлушч розна, і хрен вымаеш, таму што яна паміж рознымі вось гэтымі кавалкамі закрасае. Вось, гэтая штука гэтым не страдае. То бок вы, па сутнасці, у вас ёсць такая як губка, якая трымаецца даўжэй. Яна больш трывалая. Вы, па сутнасці, карыстаецеся звычайнай губкай, і пры гэтым яна не пакідае тлушч, які быў у ёй не пакідае на посудзе. Вельмі файненькая штука. Макароны пераварыш? Ну, блин, давайте ўжо проста вуглі здыму. Мне падаецца, я ўжо пераварыў. Стамінкі я транжу доўга. Паста тут назва страва, не кансістэнцыя. Блин, вы бачыце, я нешта пераблытаў. Ачмуральныя гісторыі я расказваю, і ў выніку прадзёбваю час. Я адразу тады гэта памыю, і у нас будзе тут і ў ракавіне трошкі больш месца, каб зліваць. Так, пойдзе. Уже, в принципе, я пачаў працэс як бы прыбірання на кухні. Так, зараз нешта прыдумаць, каб яна сохнуць пачала. Месца я там, ну я не вельмі, я уже казаў, гэта я не вельмі эфектыўна выкарыстоўваю кухню, таму што я тут больш госць на ёй, чым рэальны карыстач гэтай кухні. Таму што дзе можна размясціць, дзе што памесціцца, каб было зручненька, гэта ў мяне ўсё непрадуманыя шляхі. Лагістыка не прапрацаваная. Вітаю, я з Бласк. Насамрэч мы як бы ўжо па сутнасці скончылі. Мы яшчэ, можа, вось макарон проста сольем вадзічкі і масла тут дададзім. Зліваем. Вам хутчэй за ўсё ў любым выпадку бачна не будзе. У мяне няма проста камеры. Я цябе ўпершыню бачу на кухні. Я сам сябе ўпершыню бачу на кухні. Ну, амаль, ладно, мне, можа... Я вельмі рэдка на кухні аказваюся. Для мяне ў навінку. Так, усё вылілася. Амаль. Ёсць. Добра. Там у нас, як убачыце, гэта так і было. Гэтае пятно зусім не ад мяне з'явілася. Не, насамрэч ад мяне. Тыя, хто бачылі, тыя бачылі. Не хранчат чытаць так уважліва. Так, давайте апошняе дададзім масліца трохі у макарохі. Так, дзе яно было?
Я яго дакладна бачу. Я упэўнены, яно было. Хутчэй за ўсё схавалася ад мяне. Зараз вось тут. Ось, ёсць. Знайшлося. З дапамогай рэжысёра нашага сённяшняга. Для мяне родны комп, да я жыву ў ім. О, слухайте, тут масла, тут зусім ўжо фігня. Можа быць, яго проста і кінуць, як ёсць. Тут трохі шмат. Не, нормально, ладно, поехали просто. Масло идешь туда. Проблема вырашена. Было масло, нема масла. Мы в ogóle думали, что это код. Так, и так и оказалось. Я не ведаю, что, за чего вы так полечили. Еще что не упевнены. О, масляная буде, ух. Не, нормально, там как раз померчик плюс-мінус. Мне падаецца, макарошек трошки маловато. Але зноў жа я кажу, як аказалася раптоўна на стрыме, што грэчка у нас ўжо ёсць, як бы гарнірчык быў, ён хаваўся ад нас. Ну, кайфуй. Трошки пераварыў макарошкі, пакуль трэндзеў, зноў жа. Майстэрства трошки. Вы ведаеце, я же майстар кухонны, я увесь стрым об этом рассказываў, правильно? І тут маё майстэрства трошки пайшло не па плану, з таго, што я яшчэ і размаўляў, і чат чытаў. Не, насамрэч не, я як бы мог бы тое ж самае атрымалася бы і проста без нічога. У прынцыпе, у нас гатова, мы можам нават, я не ведаю, хутчэй за ўсё фотачку мы сабраную па тыпу ежы зробім ужо пасля стрыма, мы па сутнасці скончылі, у нас ёсць макарошкі, у нас ёсць котлетанькі, мы гатовыя, нам будзе смачненька. Я спадзяюся, у вас таксама вы не забывайце піць вадзічкі, смачна кушаць. Вось, і каб у вас добра праходзілі выходныя. Мы з вами пабачымся ў панядзелак, я ўжо буду скончваць, таму што па сутнасці як бы ўсё. Вось, спадзяюся, у вас добра пройдуць гэтыя выходныя. Ось. Смачнага вам дня, смачных вам выходных, добрай вам вячэры, альбо што у вас будзе зараз. Да пабачэння. Бывайце. Перед тым, як мы разбегліся, давайте паглядзім, хто у нас, што можа хтосьці... Я ж магу зарэйдзіць, я нешта не зразумеў, не падумаў, што у мяне такая здольнасць ёсць. Дзе у нас хто чым займаецца? Так, да гэтага я да кампа пайшоў. Ідзем на Twitch. На Твічы бачу Шаграэля, Васка і The Ladies Keka. The Ladies Kek, Backpack Battles. У Васку зараз гуляе у герояў моцы і магіі. Цудоўна. І Шаграэль у 7 Days to Die. Давайте я вас да Васка перадам. З ім пабавіце час. А я з вами пабачуся ў панядзелак. Да пабачэння.